открываешь ноутбук і ты пісьменніца. Не кожны верш паэзія. Калі ўсё зрабіў, ты тады хоць радуешся ці як гэта? Абсалютна не. Ці складана абстрагавацца ад вось гэтага рэдактарства? З нагі ўрываецца ў наш дыялог дзіцячай фэнтэзі, так хоп. Гумарыстычнае фэнтэзі пра Беларусь. Ляпаўся я так. У сэнсе уляпаўся. Што такое праца перакладчыка? Это часам 12 гадзінаў на дзень. У мяне будзе там 7 герояў, 3 дзяўчынкі, 1 мядзведь, 2 хлопчыкі. Паглядзеў, пасмяяўся, перакрэсліў усё. Конан Варвар лічыцца фэнтэзі. А фэнтэзі, которая фэнтэзі. А як ты выбіраеш, што ты хочаш перакласці? Квінтэсэнцыя псіхадэлу і народнага гумару. А ці ёсць у вас нейкія рытуалы, без якіх вы не можаце пачаць працаваць? Пра баланс вось тут, пра баланс вось тут. А якія у вас бываюць спрэчкі? Нормально мы ўжываемся. І на гэтым усё. Усім прывітанне, гэта чарговы падкаст «Нататнік бай», і сёння мы даехалі далёка ажно ў Полацк, ну для нас гэта далёка, і будзем размаўляць зноў пра літаратуру. У нас былі ўжо выпускі пра літаратуру і не толькі пра літаратуру і пра пераклады, хаця пераклады гэта магчыма літаратура, я ўжо загаворваюся. І можна сказаць, што я ў гасцях у горадзе у перакладчыка Еўгена Папакуля, я спадзяюся, што я правільна прозвішча называю, і ў пісьменніцы Маргарыты Латышкевіч. Все правильно? Прывітанне. Усё так, прывітанне. Все правильно. А вы памятаеце свой першы напісаны верш, свой першы пераклад? Гэта што было? Наогул, для вас гэта нешта важнае? Ці цяпер вы лічыце, што гэта просто было і было? А я памятаю першы верш. Я памятаю сваю першую кніжку, таму што мне было 5. Да. І першая кніжка. Я зрабіла такую рукапісную кніжку пра коціка, гэта быў комікс. Коцік быў з галавой намаляваны праз трафарэт, ён там нешта рабіў кудысьці. Ён хадзіў у школу, нешта там еў, ўсё такое. Вось я з гордасцю прэзентавала гэта бацькам, таму што яны скардзіліся, што дома няма нічога новага пачытаць, такая. Вось. Не дзякуйце. Сабе. Вось, а першы верш таксама помню, вельмі хораша, гэта быў напэўна 9 клас ці 8. Было заданне дамашняе па беларускай мове опісаць ці то ўсход сонца, ці то заход сонца. Это традыцыйная тэма пейзажнай лірыкі. Вось, я такая, хоба, і вершы нечаканыя. Я такая, упс, што получилось? Вось, але я неяк так засаромілася гэта ўсё здаваць у якасці дамашняй работы. Я ў выніку напісала нешта іншае, крыцей, проза, і вось, а верш просто паклала, думаю, паляжы. Так. Зараз я спытаюся пра пераказ, я пра верш, я памятаю, было такое ў школе заданне дамашняе напісаць верш, можа быць таксама гэта быў 9 клас. Я просто памятаю, што я спісаў верш з рок-песні адной беларускай, і мне паставілі 3 балы за яе. Я думаю, няўжо яны не ўмеюць пісаць вершы. Ну, вось гэтыя спевакі. Мне вельмі сорамна так. А пра пераклад? Гэта што было? Гэта ўжо пасля універсітэта ці да гэтага? Падчас. Гэта было падчас, таксама дакладна памятаю, гэта быў 5 курс. Вось я тады ў якасці 3-й мовы, мне было мала 2, 3-ю замежную ўзяў шведскую. Вось думаю, дыплом пісаць, шукаць працу, яшчэ 3-ю мову, тады ўжо зусім весела было. Вось, і неяк мне так, яна прям пайшла добра, і ў нейкі момант мне проста захацелася перакласці песню шведскамоўную на беларускую мову. Я на той момант і не ведаў, што яна не проста песня, гэта балада народная, таму што яна выконваў гурт Гармарна. Вось я пераклаў такі, нібыта задаволены быў, такая хораша атрымалася, нават надрукаваў нейкім, там быў нейкі зборнік, там труды маладых спецыялістаў, вось такое нешта. Ось, потым я вярнуўся да гэтай балады 2 гады таму, калі выходзіў баладны зборнік, паглядзеў, пасмяяўся, перакрэсліў усё, пакінуў 1 ці 2 радкі, которые, нібыта нармальныя, ўсё астатняе пад нож просто. Ось. Але першы пераклад вось быў. І цалкам усё перапісаў? Канешне. Потому што там просто смеху варта, што там было. Для першага разу, напэўна, не кепска, але цяпер, не.
Ну ладно, я вось адразу да гэтага дачаплюся, а мне вось цікава. Ну добра, а калі, напрыклад, нехта пераклаў вось першую кніжку, ўжо выдаў, пайшоў, так, яго выдалі, а ён там праз 10 гадоў стаў супер яшчэ больш прафесіяналам, там набраўся досведу і такі я ўсё перапішу, таму што мне гэта ўсё не падабаецца. І ўсе такія, блін, а мы чыталі, нам падабалася, а вось чалавек кажа, што ўсё не так. Тады пачытаюць, нам яшчэ болей падабаецца. Гэта, мне здаецца, калі перакладаеш паэзію, заўжды будзе вось так. Праз дзень пачытаеш, а я вот тут папраўлю, праз месяц яшчэ папраўлю. 2 эды, 2 з тамоў, яны вытрымалі перавыданне, яны ўжо адрозніваюцца ад першага выдання. Там ёсць некаторыя рэчы, я проста ушчэнт, проста ў пэтрухі ўсё там перарабіў. Гэта браслаўскае слова, у пэтрухі. У пэтрухі, ушчэнт, цалкам. Супер, блін, я сабе запішу. Ваша вучоба, калі вось вы вучыліся, яна наогул наколькі паўплывала да вось гэтага падыходу? Ты ўжо пачала адказваць на гэтае пытанне, што я затое там вершы пісаць не навучылі, але я тэорыю літаратуры і наогул там літаратуру вывучыла. Наколькі вось адукацыя паўплывала на вось і на працу, і наогул типа без адукацыі, ці маглі б вы быць такімі ж самымі прафесіяналамі, ці напісала б ты свае кніжкі, ці атрымліваліся ў цябе такія класныя пераклады? Таму што калі казаць пра пераклады, ты сам кажаш, што пачаў на 5-м курсе толькі перакладаць. Ну, гэта так. Быццам бы што ўжо ў апошні вагон. Я не ведаю, таму што вось. Я тады пачаў і па сутнасці кінуў. Ось, я падчас магістратуры, аспірантуры вось гэтай ўсёй гісторыі мне там збіралася перакладу, але штук, напэўна, не ведаю, 8. Тому гэта зусім мала. І я б тады і кінуў бы гэта ўсё, але мяне Маргарыта натхніла далей гэта ўсё працягваць, і іначай гэта ўсё пляжала. Што да вучобы, ну, безумоўна, так. І мне здаецца, часцей не проста вось сам факт вучобы уплывае, а асобы пэўных выкладчыкаў. Ось, у мяне была абсалютна шыкоўная выкладчыца шведскай мовы, ось, і я са шведскай працаваў значна болей, чым з нямецкай. З нямецкай увогуле не працаваў, хаця яна моя другая мова. Ось, Вольга Івановна Любецкая, дзякую вялікі. І у мяне быў шыкоўны настаўнік у магістратуры аспірантуры, Сан Саныч Гугнін, прафесар. Ну, таксама ён, мало таго, што ён быў шыкоўным тэарэтыкам, ён быў выдатным яшчэ і сам перакладчыкам. Калі ласка, вось таксама натхніў на гэта ўсё. Вучоба дае базу, але як потым з гэтым працаваць, ну, можна гэта закінуць, можна натхніцца кімсьці. Хтосьці можа так падштурхнуць. Такі чароўны пэндаль, ён нікому яшчэ не замінуў ніколі. А ты як лічыш? Як спецыяліст па чароўных пэндалях. Ну, насамрэч, вучоба ва ўніверсітэце на сённяшні дзень, яна, насамрэч, справа не абавязковая. Прычым настолькі не абавязковая для паспяховага жыцця, што, ў прынцыпе, калі ў цябе няма нейкай канкрэтнай мэты, можна туды нават і не ісці і жыць 5 гадоў там ці колькі спакойна, свабодна і весела. Вось, мяне была мэта неяк навучыцца, пракачацца у літаратурным майстэрстве. Мне здаецца, што, як я ўжо сказала, літаратурнаму майстэрству ніхто ва ўніверсітэце не навучыць, але ты можаш знайсці такі базіс, так? Ты можаш прачытаць кніжак, асабліва на філалогіі, гэта актуальна, ты можаш на беларускай. Вось, ты можаш пастасавацца з крутымі людзьмі, разумнымі людзьмі, которые таксама разбіраюцца ў тэме і могуць нешта параіць. Вось, і, нарэшце, так склаўся ў мяне мой акадэмічны лёс, што я засталася пасля бакалаўрыят, яшчэ ў магістратуры, пасля пайшла ў аспірантуру. Вось, і мяне так моцна павяло ў бок фальклора. Увогуле я вучылася ў аспірантуры па спецыяльнасці фалькларыстыка. Вось, і працавала ў вучэбна-навуковай лабараторыі беларускага фальклору пры філфаку БДУ. Вось, адпаведна, у мяне быў доступ неабмежаваны да матэрыялаў гэтай самай лабараторыі, а гэта такія скрыначкі з рознымі запісамі розных гадоў, фальклорнымі запісамі. Вось, і крыцей, у тым ліку я чытала гэтыя матэрыялы, я пісала навуковыя артыкулы, у тым ліку пра Кашча бессмяротнага. І вось з майго навуковага артыкула пра Кашча бессмяротнага з беларускіх чарадзейных казак, а ўрэшце рэшт і пачаўся мой фантазійны свет, который вось увасобіўся у гэтай кніжэнцы вялікай. Вось, ну і там пары аповесцяў. Так, я таксама дакаралі, што прачытаць немагчыма, як гэта так. Наадварот, вось за гэты кошт вы можаце чытаць вельмі доўга.
Мне падаецца, што першы твой сказ ты адразу потым абвергла. То бок ты сказала, што можна не вучыцца, а потым распавяла, чаму немагчыма амаль. То бок гэта стасаванне з рознымі людзьмі, якія уплываюць абавязкова. Гэта вывучэнне літаратуры, хутчэй за ўсё, спісы якіх ты так проста не дастанеш, а калі ёсць людзі, якія табе дапамогуць з гэтым, якія таксама больш дасведчаныя, ёсць гэтая база. А потым яшчэ трэці ты сказала, што ў мяне быў доступ да ўсіх гэтых скрыначак. Але ты ўлічы, што за гэта ўсё я заплаціла досыць вялікі кошт, это гады жыцця, гэта энергія, ментальная энергія, так, здаваць іспыты, вучыцца, старацца так не вельмі кепска вучыцца, у тым ліку рабіць дадатковыя заданні, сядзець у бібліятэцы, то бок, не ўсе да гэтага гатовыя, гэта зразумела. І таму, я не абавязкова, скажам, для таго, каб займацца літаратурай, в прынцыпе, якой-кольвек дзейнасцю. Не абавязкова вучыцца на філалогіі ва ўніверсітэце. Я проста да гэтага. Не абавязкова пакласці на акадэмічны алтар некалькі гадоў свайго жыцця. У мяне склалася так, я не кажу, што гэта ідэальны рэцэпт проста для ўсіх. Сядзіце, і ў вас все складзецца. Хутчэй, наадварот, гэта, як кажуць, ашыбка выжыўшага. Так? Таму дэклараваць нічога не магу. Мне падаецца, што ты яшчэ магчыма так кажаш, таму што ты ж не вучылася на айцішніцу, а ты кажаш, што працуеш айцішніцай. Так. І што айцішніцай ты стала не навучаўшыся. І такая, можна і літаратуру таксама пісьменнікам можна стаць не вучыўшыся. Не, я не сказала, што пісьменнікам можна стаць не вучышыся. Гэта наадварот не так. Толькі вучычыся, але вучыць сябе ты будзеш сам. Трэба быць гатовым да таго, каб працаваць і яшчэ раз працаваць. Гэта праўда. Тут нічога не скажу. Не, я, конечно, пад уплывам 900 сторонак просто, колькі трэба працаваць. А узгадайце, калі ласка, якія кніжкі наогул паўплывалі вас менавіта з дзяцінства? Вось у вас былі нейкія любімыя кніжкі, цікава проста спытаць у людзей, які займаюцца перакладамі і літаратурай, пішуць кніжкі, і літаратурай таксама пішуць кніжкі. Што на вас паўплывала не ў дарослым узросце, а вось што вы з дзяцінства, магчыма, перачытвалі мільён разоў і вось зачытваліся? Гэта былі, магчыма, нейкія народныя казкі раптам? Дарэчы, пра народныя казкі, выданне, якое, бадай, што ва ўсіх дзяцей канца 80-х, 90-х было, беларускія народныя казкі, такім саламяным афармленні. Так, я ведаю кніжку. Шыкоўная кніга, я дагэтуль я часам перачытваю. Яна класная. Сур'ёзна? Канешне. Пан і казачнік. Гэта псіхадэл проста, это квінтэсэнцыя псіхадэлу і народнага гумару. Гэта супер. Збольшага Краткевіча чытаў у школе. Мне падабалася гэта. Вось цяпер перачытваю, пытанні ўзнікаюць. Да Краткевіча? Так, чаму не? Хутчэй да тэксту. Да тэксту. Ой, конечно. Калі перапісваць свой пераклад свой, не свой верш, свой пераклад праз 10 гадоў, то потым, конечно, да ўсіх з'явіцца пытанні. Да ўсіх. Добра, калі з Краткевіча было нешта любімае? Як, напэўна, і ва ўсіх, хто ў школе таксама гэта праходзіў, дзікае паляванне Карля Стаха, абавязкова Чорны замак Альшанскі, класы па цярпом тваім. А ў цябе? Конкретно з Краткевіча? Не конкретно з Краткевіча, з дзяцінства конкретно. У мяне быў таксама томік запаветны беларускіх казак, который са мной разам чытала моя бабуля Вера. Вось я не памятаю нават якого года это было выданне, я памятаю, што такое тоўшченька вельмі было, вокладка была шэрая, лісты ўжо жжоклыя, можа быць там, не ведаю, можа 60-х гадоў, 50. Не памятаю. Ось. Мы, правда, з ёй вельмі часта вось так увечары чыталі казкі, ці там я чытала ўслых, мяне там папраўлялі, гэта было. Вось, я вельмі любіла, гэта ўжо ў школьным узросце, мяне пазнаёміла настаўніца беларускай мовы Жанна Міклана Казак з Янам Баршэўскім. Абажаю по сію пору. Таму і пераехала сюды, я зразумела. Пераехала, так атрымалася, да, але склалася ўсё, вось, як быццам так і трэба. Вось, і я гадоў так 8 пачытала Толкіна, Джона нашага, Рональда Руэла. Вось, і пасля, я, в прынцыпе, акупіравала дзіцячую бібліятэку берасцейскую, вось, я іх там штотыдня там
стосы кніг брала, мне там Кіра Булычова, не Кіра О, Булычова, так. Анджей Сапковского, давайте, що нам, що мне. Вось, у нейкі момант, я так разумею, я перачытала большасць фонду бібліятэцы, ну ці не большасць, але, можа быць, бібліятэкаркі уразіліся, і мне нават далі нейкі там ганаровы білет у абласную, ганаровы чытацкі білет у абласную брэсцкую бібліятэку. Тады яшчэ школьнікам не давалі такія білеты ў маім зросце, а мне далі. Вось я яго не ўжывала. Мне сорамна было хадзіць у вялікую бібліятэку, я працягвала дзіцячых хадзіць. Вось такія справы. Таму так, у мяне было шмат кніг любімых, але вось так Баршэўская дакладна, Краткевіч «Злодзей роспачы», напрыклад, з паэзіі Краткевіча дакладна, Толкін любімка дакладна. Нават Сапковская чытала, мне было, напэўна, яшчэ 12 не было, калі яго прачытала. Мне спадабаліся розныя вясёлыя монстрыкі, а вось там стасункі з жанчынамі мне не зацікавілі. Абсолютна іх было абыякавае, там я іх прагортвала, вось чытала пра монстрыкаў. Это мне было цікава. В прынцыпе, нічога не змянілася і цяпер. Мне падаецца, вось нашага ўзросту людзі, беларусы, у мяне ў бібліятэцы не было Толкіна, напрыклад, і там нічога такога, але ў мяне быў такі маленькі томік, зусім маленькі, такая як бы кішэнная кніжка, «Хронікі Нарніі», менавіта першая глава, там лев, вядзьмарка і плацяная шафа, і мне думаю, так перакладаецца. І потым я ўжо знайшоў астатні і прачытаў. Ну, то бок, мне падаецца, што ў дзяцінстве нехта на нешта трапляе, вось так, і мне вельмі падабаецца, мне таксама вельмі падабалася, перачытваў шмат разоў. Але, ну, вось усе там як за Толкіным бегаюць і кажуць, я думаю, блін, а мне я нават не ведаў у дзяцінстве, хто гэта. Хаця я таксама шмат чытаў, вось, насамрэч, конечно, не цікава. А калі казаць так, мы пра гэта пра дзіцячае сказалі, а што цяпер любімае? І таксама вось ёсць нешта любімае цяпер? Ужо дарослым. Ёсць. Я часта люблю перачытваць замежных аўтараў. Даяну Він-Джонс. Гэта жанчына, якая напісала кнігу, якая стала асновай для сцэнара мультфільма Хаяо Міядзакі «Хадзячы замак Хаўла». Это яна напісала кніжку насамрэч, а Міядзакі ўзяў гэта за аснову для сцэнара. Вельмі яе люблю, але не «Хадзячы замак Хаўла», а «Рыцар на залатым кані». Гэта такая вельмі цікавая шматузроўневая гісторыя, у пэўным сэнсе нават магічны рэалізм, напэўна, і фэнтэзі, ну такая трошки спукі. Вось. У астатнім, як бы, мае прэферэнцыі, напрыклад, не змяніліся. Я дасюль люблю і Караткевіча, і Баршэўскага, і Толкіна. Вось. Сапковская цяпер, напэўна, болей не перачытую, а гуляюся ў трэцяга ведзьмака, проста таму, што мне падабаецца. Ну, гэта таксама. Вось. Часам чытаю трошки болей болей сучасную літаратуру, але апошнім часам мне трошки так накрывае жыццём, таму я так пакуль што трымаюся на тэрапеўтычным чытве, вось на тым, што мне падабаецца, на тым, што блізенька, на тым, што родненькае, тое, што вось так трымае на плаву, так сказаць. Вось, это дапамагае. Вось. Нядаўна вось у мяне ёсць такі рытуал, я штогод перачытваю Баршэўскага, вось нядаўна я коротко закончыла перачытваць «Шляхціца Завальня». Вось адразу так трошки лягчэй, весялей. Штогод, ну, гэта самае клёва. А фільм падабаецца? Фільм я напэўна, аматар кніжкі тут. Ага, зразумеў. А у цябе які цяпер любімыя кніжкі ёсць? Ці, магчыма, не кніжкі, там, не творы, вершы? Ёсць любімы аўтар, і тут без всякіх жартаў Маргарыта Алтышкевіч. Я на поўным сур'ёзе кажу, таму што я не так даўно пазнаёміўся з творчасцю Маргарыты, значна пазней за творчасць там Караткевіча і ўсіх астатніх рабятаў. Размаўляю. Вось, і насамрэч я лічу, што Маргарыта гэта талент, проста вось там не з вялікай літары, а ўсе вялікія літары ў слове талент. Вось, вельмі люблю яную творчасць. Творчасць усю ці асобна там умоўна вершы і асобна творчасць усю, таму што настолькі разнастайнай творчасці знайсці складана, каб там і прыгоды, і фэнтэзі, і штосьці жартаўлівае, штосьці сумнае для больш дарослай аўдыторыі і такое зусім так казачкі знайсці цяжка ў кагосьці яшчэ. Таму шчыра кажу, Маргарыта Алтышкевіч. Не, ну гэта класна.
А цяпер, калі ласка, міргані 2 разы, каб людзі зразумелі, што я не прымушаю цябе гэта рабіць. Не прымушаеш. А вы любіце наогул вершы? Таму што я пытаю, таму што мне вершы, мне падаецца, ніколі не падабаліся, мне складана іх чытаць, я не разумею, хаця я часам магу пабачыць нейкія рыфмы і сказаць, вось гэта класна, вось гэта там, так зарыфмаваць, вось гэта круто. Але вось вершы неяк падаецца, нейкія сумныя для мяне на ўсе. То бок мала слоў, каб вось перадаць усё, што ты хочаш сказаць для мяне, вось так. А вы любіце вершы? Я люблю паэзію. Так, я люблю скальдычную паэзію, которая такая вось закруціся мозг. Я люблю паэзію таго ж Караткевіча, чаму не. Я часам сама люблю пісаць вершы. Яны здараюцца, яны самі неяк так вывальваюцца з мяне, калі нешта такое збываецца, напэўна, патрэбнай мовы. Вось, мне падаецца, што тое, пра што ты кажаш, мала словаў, каб ўсё сказаць, гэта адначасна і слабы бок паэзіі, але і моцны. І калі у некага атрымліваецца сказаць вось праз невялікую колькасць словаў нешта такое, што вось ты адчуеш проста вось гэты нерв, і калі тебе проста прашые, гэта значыць паэзія сапраўдная. Вось у Караткевіча ёсць такія вершы. Ёсць так званая, як бы, я б гэта, напэўна, назвала радыеактыўныя радочкі. Гэта нават не ўвесь верш, это можа быць адно слова, ці там, напрыклад, адзін радок, который вось настолькі насычаны нейкай эмоцыю, ты яго чытаеш, што вот это сказана, вось так бы вось гэтак пабачыць і так сказаць, і што для гэтага трэба было перажыць, як гэта трэба было пражыць, прачуць унутры сябе, гэта сапраўды цікава. Таму, напрыклад, я часам люблю пачытаць японскую паэзію, хайку. Там зусім мала словаў, але зместу ты можаш там расчытаць проста безліч. Асабліва я люблю, калі да хайку далучаюць такія каротенькія гісторыі ці перадгісторыі, напісанне верша. Што вось я там ехаў у такой-то мясцовасці, спыніўся спадара такога-то, у нас там было там то-то, і вось назіраючы за светлякамі, я зразумеў вось гэта. І ён піша, як яны назіралі за светлякамі, і ты проста спрабуеш уявіць гэта, і ты разумееш, што ты бачыш вось канкрэтную сцэну, которая вось замарожаная, некалькі стагоддзяў, напэўна, была замарожаная да цябе, і ты вось можаш яе таксама адчуць, як гэта вось аўтар, умоўна. І гэта насамрэч каштоўна. Але, натуральна, гэта не кожны верш паэзія, як сказаў бы Вячеслав Петрович Рагойша. Ён нас вучыў гэтаму таксама. А ты што пра вершы можаш сказаць? Напэўна, калі я скажу, што я не люблю паэзію, пасля таго, як пераклаў 4 тамы паэзіі старажытна-скандынаўскай, напэўна, дзіўна было б. Безмоўна люблю скандынаўскую паэзію, скальдычную, як сказала Маргарыта, абажаю, гэта прям вось маё. Сучасная таксама, чаму б не, падборку за папярэдні год у часопісе «Маладосць» пачытаў з задавальненнем. Вось што цяпер піша моладзь. Класна. Чаму? Не, насамрэч, вось ты кажаш, я пераклаў там 4 тамы, але гэта можа быць таксама ўжо стаць як працай. То бок першы том гэта была любоў да паэзіі, а 3 іншых ужо як трэба дарабіць. Не, так тут не атрымалася. Это ўсё ж такі была любоў ад першых да паследняга, да апошняга тома. Таму ж там спачатку планавалася 3, потым любові аказалася трошкі болей, яшчэ атрымаўся 4. Ось, і у мяне ж была задача вельмі важная пры гэтым спраўдзіць мару маёй жонкі. Яна ж хацела проста ў свой час, яшчэ калі у школе чытала эду па-расійску, марыла, што калі-небудзь пачытае па-беларуску, таму я не мог кінуць. Як гэта так? Цяпер стала больш зразумела, таксама. А ці ёсць у вас нейкія рытуалы, без якіх вы не можаце пачаць працаваць? То бок вы нешта робіце, не ведаю, чэшце вуха, і тады атрымліваецца напісаць адразу 5 глаў, ці трэба прачытаць 5 старонак слоўніка старажытна-скандынаўскай мовы, і тады атрымліваецца нешта такое ёсць у вас? Давядзецца, напэўна, расчараваць слухачоў, гледачоў. Не танчу з бубнам, не прыношу ахвяры одзіну. Вось неяк не лаўлю там каго-небудзь на вуліцы, не раблю крывавага гарла, таму без неяк не. Ёсць натхненне, сядаеш, працуеш, няма, прымушаеш сябе яго знайсці, таксама працуеш.
Аналагічна я прызвычаілася, што апетыт прыходзіць падчас ежы. Ты сядаеш за ноутбук, пачынаеш пісаць, уваходзіш у працоўны рытм і робіш там, не ведаю, 5 главаў. Ну, это перабольшанне. Вось, але робіш колькі трэба на дзень. Я ўжо падумаў, ты скажаш, уваходзіш у транс. Сур'ёзна, ну, а потым у рытм. Так. Часам всякае бывае. У вас ёсць таксама розныя ўзнагароды. І дэбюты ў свае там розныя гады, і Шэрмана, так, было, ўсё было. Для вас гэта прызнанне, поспех ці проста частка працы, калі вас заўважаюць і гэта типа даюць вам нейкі такі вось давайте працягвайце. Вось што для вас вось гэтыя ўсе прэміі вашы? Вы іх любіце, не ведаю, вы іх там збіраеце, таксама пераглядаеце дыпломы нейкія? Насамрэч, ну, таксама, шчыра кажучы, заўжды прыемна атрымліваць нейкую такую вось узнагароду, прэмію, таму што так гэта азначае, што цябе заўважылі, значыць, ты вось нешта робіш. Не проста, каб яно стаяла там дзесьці на паліцыі ў кнігарні і там пылілася, каб там міма ўсё хадзілі. Гэта, безумоўна, прыемна, але ну, для мяне гэта не самамэта нейкая. Для мяне мэта, каб кнігі чыталіся, каб болей людзей цікавілася скандынаўшчынай, каб яны вось, не ведаю, пачыталі там штосьці, потым, вось я цяпер разумею, што там скальды казалі. Вось, гэта галоўнае. А прэміі не разглядаю, не раздрукоўваю, на стенку не вешаю. Ёсць здорава, але ну, гэта не галоўнае. А да сваіх як ставіся? Ну, нармальна стаўлюся. Ну, таксама яны ёсць, гэта крута, значыць, там, пачыталі, заважылі. Калі няма, ну што ж, ну, я не кіну пісаць, калі мне не дадуць прэмію, гэта дакладна. Ну, просто гэта, можа быць, прызнанне сярод такіх жа прафесіяналаў збольшага, так? Ці... Сярод пэўнай часткі прафесіяналаў, напэўна, так. Ну, конкурсы заўжды абмежаваныя, напэўна, журы, інтарэсамі журы, іхнімі цікавасцямі. Калі камусьці журы падабаецца стылістыка, там, жанры, якіх ты пішаш, тады, напэўна, болей верагоднасці, што ты прэмію атрымаеш. Калі не, ну, до відзення. Вось, насамрэч, я вось падумала, Евген слушна рэч сказаў, у нас была не так даўно імпрэза ў музеі Богдановича, і да мяне па імпрэзе падышла вельмі прыгожая спадарыня. Вось яна падышла да мяне так далікатна, так вось наблізілася з усмешачкай. Кажа: Маргарыта, ведаеце, я чытаю кожны выпуск часопіса «Маладосць», дзе друкуецца ваш раман «Ваўкалакі». Мне вельмі падабаецца там персанаж, яго завуць Адам Рантовіч. Это так, моя ремарка, вельмі падабаецца персанаж Рантовіча. Вось такі ён, канешне, ідэальны мужчын. Вось, гэта насамрэч лепей за любыя прэміі. Калі я недавно пачала весці больш актыўна трэц, калі да мяне там у трэц прыходзяць чытачы і кажуць: пачытала, там, спадабалася, дзякуй, там, ці не спадабалася, ўсё адно дзякуй. Вось, гэта насамрэч крута. Вось, і калі людзі чытаюць, праўда, калі яны чытаюць па-беларуску, это зусім цудоўна. Вось, калі яны пасля падыходзяць і дзякуюць, ім нешта яшчэ спадабалася, нешта адгукнулася з таго, што напісаў, это зусім неверагодна, насамрэч. Таму што звычайна ты пішаш кнігі, як быццам ты гукаеш проста ў ноч, і там адгукнецца, што не адгукнецца, это яшчэ не факт. А тут вось жывы водгук, жывыя людзі, которым зайшло, которым спадабалася, это, напэўна, самае лепшае, што толькі можа быць для аўтара любога. Мне яшчэ вельмі падабаецца, як вы адзін аднаго падтрымліваеце ў каментарах на Фейсбук. Заўсёды люблю пачытаць. Гэта наша традыцыя. Гэта наша фішка. Не, мне вельмі сапраўды падабаецца. Я не спачатку заўважу, а потым, калі глядзеў, думаю, заўсёды перапіс, гэта супер. Я цяпер трошкі паразмаўляем з Евгенам, проста некалькі пытанняў. Чаму Скандынавія? Вось што гэта такое? Што цюкнула такое? Так. Вось гэта таксама паехаў, магчыма, ў Швецыю, такі: божа, ўсё, я буду тут. Яно ўсё зненацку атрымалася, проста як снег на галаву проста. На 4-м курсе ходзіць такі, не ведаю, абрывачак, нейкі паперкі, запісвайцеся на дысцыпліну па выбары на 5-м курсе.
ну гляджу там нешта там вось там пераклад, але ангельская мова, нейкая там мова СМІ, яшчэ не шведская мова. Шведская мова. Ну ангельскую ўжо там столькі гадоў вучыў, можна паспрабаваць. Вось. Паспрабаваў вучыць, атрымалася, паехаў у Швецыю, павучыўся там яшчэ на моўных курсах. Потым яшчэ двойчы скатаўся на моўныя курсы, а потым атрымалася так, што мой навуковы кіраўнік, ён так патрошку адыходзіў ад выкладання у проста студэнтаў, ён былі там магістранты, аспіранты. Вось. І ён мне кажа, ну давай-ка вось я табе, Яўген, перадам міфалогію романа германскіх народаў выкладаць. Я кажу, ну добра. Ну і атрымліваецца так, вось была з аднаго боку шведская мова, потым яшчэ міфалогія дадалася, потым я яшчэ сам з нейкага перапуду пачаў вывучаць ісландскую. І я старажытна ісландскую, наверное, неяк адрозніваецца ці што? Ну, яны насамрэч не сказаць, каб так вось вельмі адрозніваюцца, то бок сучасны ісландзец прачытае спакойна старажытны ісландскі тэкст, то там няма нейкай такой вось прынцыповай. Ад шведскай адрозніваюцца, але ізноў жа як чалавек, які валодае беларускай мовай, ён зразумее напісаную славянскую любую. Мовна кажучы, ты едзеш там у Сербію, ты прачытаеш. Не скажаш ніводнага слова, але пачытаеш, зразумееш. Тое самае тут, і вось неяк так яно складвалася з усіх бакоў, так, і потым бах, що, вялікі выбух сінгулярнасці, і пачаў. Вось, натхніўся, шчыра скажу, шведскамоўным перакладам. Вось, набыў у Стокгольме пераклад Эды, вось, паэтычнай на шведскую мову, і вось пачаў чытаць і думаю, офігенна, просто супер. І потым думаю, а як это па-беларуску будзе гучаць? Ось, пачаў, гляджу, нібыта там і арыгінал разумею, нешта такое. Пару слоўнікаў там пакалупаў, яшчэ што не разумеў, ды нармальна. Вось, і захрасаў гэтым вось ужо 6-й год. Ніяк з гэта не вылезу. Не, ну, ты ўжо патлумачыў, што гэта атрымліваецца 6-й год любові. Да, безумоўна, такой шчырай, вялізнай, чыстай любові. Наколькі складана перакладаць не прозу? Ты перакладаеш вершы, балады, эды? Я не ведаю, ці гэта адно і тое ж? Гэта розныя штукі. Я па большай частцы перакладаю паэзію, але прозай таксама займаюся. У мяне ёсць пераклад выдадзены сагі Эды Сноры Стурлусана, яна ж празаічная Эда, там вельмі шмат прозы, як лагічна, паводле назвы. Вось, я нават не ведаю, чаму мне так вось пайшло паэзія. Мне падабаецца. Просто паэзія, як па мне, і я вось размаўляў тады з Марыяй Мартысевіч, там жа трэба перадаваць і рытм гэтага верша, які існуе там, і форму. То бок гэта не зусім, ну, гэта нашмат складаней, чым проза выглядае так. Ці гэта праўда, ці не? Гледзячы, якую мы мэту ставім. Ўсё ж такі старажытная скандынаўская паэзія, яна вельмі моцна адрозніваецца ад той паэзіі, да якой мы прызвычаіліся. Там няма рыфмы. Вось, гэта паэзія збольшага, але не заўжды алітарацыйная. Вось, і там, калі казаць пра рытм, там рытм адсутнічае, такі вось, каб вось ён вось роўненька та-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 та. Там такога няма. І заўжды даводзіцца выбіраць паміж тым, чым мы будзем ахвяраваць. Форма альбо змест. Таму што захаваць усё немагчыма. Давайте скажем. Можна паспрабаваць, але ну, занадта адрозныя мовы па сваім складзе старажытная ісландская і сучасная беларуская. Калі там большасць словаў гэта 1-2 склады, з націскам заўжды на першы склад, калі это нават 2 склады ці 3, ну, з беларускай не так. Таму даводзіцца рабіць іначай. Я рабіў так, каб мае пераклады можна было праспяваць. Вось, таму для мяне пэўны узор чаргавання націскных, ненаціскных складоў, вось гэта было галоўна. Вось, таму іх можна праспяваць, і я лічу, што сваёй мэты я дасягнуў. А калі ты робіш пераклады, наколькі важна дакладнасць вось слоў перакладзеных, ці ўсё ж ты часам можаш дадаваць нешта ад сябе, так скажем?
Тут это як праца рэстаўратара. У цябе ёсць арыгінал, ён не твой, і ты мусіш яго прадставіць публіцы, каб яно было зразумела, але цябе там мусіць быць мінімум. Таму я стараюся не дадаваць нічога лішняга. Калі там вельмі мала, скажем, мала складоў у арыгінале, а трэба трошкі болей, падбіраю такія словы, каб яны не скажалі змест, але трошкі былі большымі. Але ад сябе гэта кепска, калі перакладчык пачынае штосьці ад сябе дадумваць. Там шмат усяго свайго цудоўнага, і там не варта дадумваць і дадаваць яшчэ штосьці. Скандынаву ўсё з гэтым хораша. Добра, а калі казаць пра нейкі пераклад, нейкія, магчыма, словазлучэнні ёсць, якія ёсць адпаведнікі ў беларускай мове. Такое ж можа там здарыцца. Ці, магчыма, ты можаш дадаць у пераклад нешта з браслаўшчыны ці з полаччыны. Такое наогул адбываецца, ёсць у цябе? Адназначна. Я імкнуся да таго, каб яно там было і было паболей. Я лічу увогуле дыялектызмы шыкоўнай крыніцай для узбагачэння мовы, і мне, напрыклад, прыемна, каб чытачы чыталі мае пераклады і разумелі, слова «малец» выкарыстоўваецца, значыцца Яўген з Віцебшчыны. Альбо там «дождж цумбэрыць», ёмаю, так ён з Браслаўшчыны. Альбо там для азначэння маладзіка я выкарыстоўваю слова «княжач». Гэта полацкае слово. Адназначна. Это супер. Калі раптам слова значэнне не чытаецца з кантэксту. Я хацеў сказаць. Спасылачка робіцца, все. І ўсе тады могуць пачытаць і узбагаціць свой лексікон. Але збольшага, мне здаецца, можна там зразумець. Так, дыялекты, сапраўды, гэта ж ёсць беларуская мова. І канешне. Карыстацца імі, безумоўна, варта. То бок я якраз хацеў спытаць, што калі ёсць складанасці з разуменнем нейкіх там мясцовых асаблівасцяў, наколькі там спасылкі там, ты ўсё распавёў, што спасылкі ўсе даеш. Безумоўна. Ты больш, калі там спасылак 300-400 на кнігу, дадаць там яшчэ 10, десяткам болей, десяткам меней, не праблема. А як ты выбіраеш, што ты хочаш перакласці? То бок ты перачытваеш, пасядзеў, прачытаў 5 кніжак на шведскай мове і такі, гэту вазьму. Ці як гэта адбываецца? Тут ввогуле ўсё, што масіў з таго, што я на сённяшні дзень пераклаў, яно ўсё ўзаемазвязанае, насамрэч. Там няма нічога выпадковага. Эды, чаму іх 4 штукі, таму што паэтычна я падзяліў на 2 часткі, песні пра багоў, песні пра герояў, там зразумела, што яны ідуць разам. Далей празаічная эда Сноры Стурлусона, у 4-ю увайшло тое, што па пэўных прычынах не магло змясціцца ў першых тамах. Это там прыклады скальдычнай паэзіі, поўныя версіі таго, што было, там цытавалася раней, але так урывачкамі. Фальсіфікацыя больш познія і, напрыклад, такая штука, як ісландскія казачныя песні. Такая група, которая увогуле ні на што не падобная. Гэта не старажытная ісландская эдычная паэзія, але яшчэ не балады. То бок гэта штось такое пасярод. Таму яно плавна перайшло ў балады, і сагі гэта працяг ізноў жа тых тэмаў, якія ў эдах падымаюцца. Там усё звязана, там няма нічога выпадковага, таму я не асабліва выбіраю, што там уключыць ці што выключыць. Там усё цэльнае. То бок ты, можа, ты з-за гэтага ў такіх закладніках, таму што табе трэба перакласці усё, што звязана у закладніках адной тэмы. Я ўжо вызваліўся. Я перакладаў усё, што мусіў перакласці. Акрамя выдадзенага ляжаць 2 кнігі гатовыя, але іх толькі трэба выдаць. І на гэтым усё. У сэнсе ўсё? З перакладам скончана? На бліжэйшы час дакладна так. Трэба падумаць трошачкі. Ён яшчэ забыў сказаць жа пра тое, што ў беларусаў цяпер эдаў, напэўна, болей, чым у каго-небудзь яшчэ са славянаў. То бок перакладаў на беларускую мову, так, болей, чым кагосьці яшчэ са славянаў. Толькі ў шведаў па аб'ёме болей. Швед не славяне. Гэта не славяне. Пакуль. Я
Але гэта класная у прынцыпе заўвага. атрымліваецца ў свеце толькі ў шведаў болей перакладаў эдаў, чым у беларусаў. Ну, трэба будзе палічыць яшчэ там карацей, сярод славянаў мы дакладна ў лідарах, таму што ў нас болей за ўсё перакладзеных на беларускую мову эдаў, і ёсць нават такія рэчы перакладзеныя на беларускую, которую можа быць на сучасныя скандынаўскія не перакладзеныя. Ну трошкі ёсць. Так. Ты вось такая, што зараз будзеш думаць, а думаць будзеш пра што? Пра тое, з якой мовы хочаш перакладаць далей, ці што будзеш перакладаць з скандынаўскіх моў? Пакуль я, напэўна, падумаю, ці буду я бліжэйшым часам увогуле штосьці перакладаць, мне, напэўна, цяпер вось цікавей займацца, як не дзіўна, арганізацыйнымі всякімі штукамі і дапамагаць выдаваць кнігі Маргарыты. Вось, як выявілася, я не кепскі арганізатар, вось, і магу сабраць каманду людзей, которые будуць верстаць кнігу, ілюстраваць. І па сутнасці, каб выдавецтва атрымала вось цалкам вось прадукт гатовы, который просто трэба аддаць у друкарню, і ўсё. Таму мне цяпер, напэўна, важней вось гэта. Таму ёсць у нас адзін праект, который хутка увасобіцца, вось пакуль, напэўна, не буду раскрываць усе таямніцы. Але нечакана, я падумаў, што ты скажаш пра тое, што я падумаю з перакладамі, таму што я хачу, напрыклад, яшчэ пісаць, як пра кнігу зараз выйшла твая кніжка Ляпаўся я так. Ордэн шэрай макрыцы. Яно самае. У сэнсе уляпаўся. Ну, уляпаўся ў пісанне, вось это ўсё, конечно. Ну, я жартую, так. Ну, кніжка выйшла не так даўно, я не ведаю, колькі месяц. Яна выйшла ў сярэдзіне снежня. Бліжэй там да калядаў. Ну вось не так даўно выйшла гэтая кніжка, твая Ордэн шэрай макрыцы. Я таксама, я і нават не бачу, дарэчы, у продажы пакуль, вось у крамах нейкіх. І я просто таксама прачытаў апісанне, што там гэта гумарыстычнае фэнтэзі пра Беларусь з адсылкамі на беларусаў і Беларусь, і там натхнёнай Сашам і Сярожам у тым ліку, і там шмат чаго. Так, шмат чаго. І вось таксама мне схацелася адразу пачытаць. Скажы мне наогул, добра, а як ты туды уляпаўся? Як я туды уляпаўся? Ізноў жа Маргарыта мне выдала чароўны пэндаль. Вось у гэтым накірунку. Насамрэч, мы з Маргарытай вельмі любім абмяркоўваць заўжды тое, што мы, напрыклад, паглядзім. І неяк мы ладзілі такі вось марафон, некалькі вечароў, мы глядзелі цёмныя фэнтэзі 80-х. Усе вось гэтыя Конаны варвары, цёмны крышталь, лабірынт. Конан варвар лічыцца фэнтэзі? Боже. Дарк фэнтэзі, гэта класіка дарк фэнтэзі. Я разумею, што стрынгі Шварцэнеггера трошкі адцягваюць увагу ад жанравай прыналежнасці. Прамым і пераносным сэнсе. Вось, і мы абмяркоўвалі, і неяк там увечары выйшлі там прагуляцца і прыдумалі гісторыю. Вось прыдумалі гісторыю забаўную, як падалася, вось абмяркоўвалі там фабулу, як там можа пачацца, што там можа адбывацца, да канца не прадумалі. Вось, і Маргарыта пачынала пісаць, вось, але мы так скажам, яна напісала, я пачытаў, штосьці дадаў, штосьці там. Ось дзесьці там жарты, дзесьці яшчэ штосьці, а потым Маргарыта ўзялася за ваўкалакаў, вось за раман невялічкі, вось яна планавала, што хуценька скончыць яго, там 12 главаў хацела зрабіць, у выніку атрымалася 56. Так, там кніга на болей за 2 мільёны знакаў. Яшчэ 1000 старонак. Больше за век. Там болей, там 1200 ці 1300 будзе. Вось, і гэта ўсё ляжала, мне там напрацоўкі нейкі былі, Маргарыта казала, напішы, можа, ты глаўку хоць якую там. Вось, і ў выніку я потым узяўся за гэта ўсё, перапісаў тое, што было, і дапісаў, у прынцыпе, да канца. Это першы мой досвед такі, я ніколі такое, я ніколі не падумаў, што напішу там больш за 200 старонак тэксту. Вось, але неяк, нібыта атрымалася нават. А табе спадабалася вось гэты досвед? Я пасля гэтага яшчэ болей пачаў захапляцца Маргарытай, таму што гэта не проста складана, гэта трындзец як складана. Гэта трэба столькі ўсяго ў галаве трымаць, гэта трэба прадумваць, перачытваць па некалькі разоў тое, што ўжо зрабіў, таму што дзе-небудзь, што-небудзь там
не так вось зробіш, а тут там такога колеру было, а тут ужо іншага стала колеру, там не ведаю, вушы ў галоўнага героя. І трэба мяняць. Вось таму гэта вельмі складана, гэта цікавы досвед. Я падумаю яшчэ, ці увяжуся я яшчэ якую-нибудь авантуру такого кшталту. Таму што гэта складана, гэта вельмі складана. То бок тут ужо атрымліваецца не зусім пра любоў, гэта ўжо такая больш працу, чым любоў. Інтрыжка на баку. Інтрыжка не, гэта все адно, но я ж все адно там пра скандынаўшчыну, вось гэта я напхаў туды там. Таксама будуць адсылкі. Там іх таксама стае. Там і полацкі ёсць насамрэч. Там і пра полацкі ёсць, там шмат чаго ёсць. Я спадзяюся, што я змагу у вас выкупіць гэтую кнігу. Дамовімся. Можаш паказаць у камеру? Так, гэта вось яно. Вось яна мала таго, што вясёлая, яна яшчэ вельмі прыгожая. Вось Соф'я Кудзеліна працавала над ілюстрацыямі, там унутры ж яшчэ ілюстрацыі, гэта ж не толькі вокладка. Вось процьма ілюстрацый крутых Соф'я Кудзеліна старалася. Вось это маладая ілюстратарка, і нават яна паспела не проста праілюстраваць, а яшчэ і дыплом абараніць па афармленні кнігі лепшы з выпуску. А яшчэ пакажыце таксама Эду, вось таксама вось эту кніжку. Так. То, канешне. Стурласан наш. Таксама я ўжо ўсё не цягнуў, таму што іх шмат. Просто як па мне, гэта для, напэўна, можа быць, тых, хто толькі уваходзіць у вось эту ўсю скандынаўшчыну, хто вельмі хоча пазнаёміцца з міфалогіяй, але баіцца, вось, і хочацца, каб это найменш так балюча было, то вось эта кніга адназначна ўсім раю, тут у вельмі даступнай форме, наколькі гэта магчыма ад скандынаваў, тлумачыцца міфалогія, тлумачыцца, як пішуцца вісы, это такія вершыкі скандынаўскія, вось, усё каментуецца, тут, напэўна, рэкорд па спасылках, тут іх пад 400 штук. То бок траціна кніжкі гэта спасылкі? Ну, трошкі ёсць, так. А яшчэ тут ёсць адсылка да Караткевіча. Тут ёсць адсылка да Караткевіча. Можа, тады «Каханне, смерць, пачвары» таксама пакажаш? Усё тады пакажам. Так, ой, вы прыгожая вокладка якая. Гэта, так, «Каханне, смерць, пачвары» гэта такая кніга, вельмі шмат пакутаваць ёй давялося. Туды ўвайшлі пераклады, которые вось якія, як я ўжо казаў, першы пачынаўся і который давялося цалкам правіць. Тое, што падчас вучобы ў аспірантуры наперакладаў, вось тады ў свой час Маргарыта заўважыла гэты пераклады і прапанавала надрукавацца ў маладосці. Вось таксама я там усё там перарабіў, дадаў і атрымаўся вось такі вось зборнік. Там такія сумненькія, канешне, творы. Яны збольшага, калі каханне такое, ну, трагічнае, не вельмі там усё хораша заканчваецца. Пачвары на любы густ, каму што і хто падабаецца, там гэта ёсць. Вось, і Ірына Андрэева праілюстравала вельмі хораша. Ляжыць гатовы другі том вось гэтага вось усяго. Галоўна надрукаваць гэта цяпер. Вось, называецца «Каханне, смех, круцельства». Гэта жартаўлівыя балады. Вось, і зноў жа вось, шмат моваў, шмат тэмаў. Так, ну і яшчэ трошкі да цябе дакалупаюся з пытаннямі. А наконт вось гэтых балад, ты яшчэ перакладаў, магчыма, зноў будзеш папраўляць, як з гэтым гістфакам, шатландскія балады? У мяне дысертацыя была па шатландскіх баладах. У мяне было параўнанне шатландскіх і шведскіх баладаў. Вялікая розніца? Я якраз хацеў спытаць і наконт вось беларускіх таксама нейкіх баладаў ці нечага падобнага у Беларусі, у Шатландыі і вось, напрыклад, нават скандынаўскія вось гэтыя, што ты перакладаеш. Наколькі гэта рознае ці наадварот, усе ўсё пісалі аднолькава? Як выявілася, чаму я і пісаў гэтую дысертацыю, што шатландскія балады і скандынаўскія маюць вельмі шмат агульнага. Не толькі тэмы, часам глядзіш, такое ўражанне, што проста адна гэта пераклад другой. Настолькі. Нават так. Я там нават рабіў параўнанні, іх групіраваў неяк і паказваў паралелі. Вось гэта балада, гэта вось такая. Іх можна згрупіраваць, так называецца, баладны тып.
То бок гэта, ну, па сутнасці фабула адна і тая ж, вось нешта адбываецца, толькі там дробязі адрозніваюцца, там імёны, там колер коніка, на котором хтось там прыскакаў, ну, такая вось рэч. Таму агульнага вельмі шмат, і беларускія таксама паказваюць, што, ну, таксама шмат чаго можна знайсці. Пачваркі, ну, таксама у нас ёсць ваўкалакі у баладах там пра вяселле, там дзе ператвараюцца ў ваўкоў, ну, у нас толькі называюцца народнымі песнямі па большай частцы. Маргарыта мяне можа паправіць, што дзе там мяжа паміж балады і народнай песняй. Вось русалкі, толькі у нас яны так не плаваюць, яны ходзяць, там гушкаюцца на голлі. Вось таму немало агульнага ёсць, калі мы кажам пра балады пра звышнатуральнае. Я даследаваў менавіта іх. За астатнія не скажу, не ведаю, не вывучаў. Ага, і яшчэ пра пераклад я хацеў спытаць. Агулам вось скандынаўскія мовы складаней, чым вось з ангельскай ці шатландскай там падобны перакладаць усё. Наколькі па часе нават больш гэта займае часу? Залежыць таго, якая мова. Шведская нашмат прасцейшая за ангельскую, ісландская нашмат складанейшая за ангельскую. Вось, таму што яны адрозніваюцца, таму што всякие там склоны, вось гэтыя все рэчы граматычныя, тое, што гістарычна адпала, напрыклад, у шведаў, у ісландцаў ўсё застаецца. Але ізноў жа карані ў мовах аднолькавыя, і, моўна кажучы, можна, ну, не абавязкова глядзець на канчатак, каб зразумець сэнс. І таксама пытанне, а колькі ў цябе часу вось пайшло, каб перакласці, напрыклад, Сноры Стурласана? Да Сноры Стурласана я перакладаў 10 паўгады. Вось 10 так было. Там ж як перакладаецца? Спачатку робіцца падрадкоўнік. Вось ты робіш даслоўны пераклад кожнага слова, там слова. Потым расшыфроўваеш тое, што атрымалася, таму што ёсць некаторыя моманты спрэчныя, такія складаныя. Перапісчыкі маглі наляпаць памылак, штосьці там не так зрабіць. Таму гэта праца з крытычным матэрыялам. Таму даводзіцца чытаць, што там напісалі даследчыкі англамоўныя, шведскамоўныя, ісландскамоўныя. Калі ўжо маецца вось гэтая такая вось балванка, сырая загатоўка, з гэтага робіцца ўжо мастацкі тэкст. Робіцца, даецца на вычытку Маргарыце. Яна знаходзіць тое, што трэба паправіць, тое, што не так, правіцца яшчэ раз, паказваецца, і тады ўжо нібыта нармальна. На ўсё гэта сышло 10 паўгады. Вось, але тады была дыстанцыйная праца в універсітэце. Бок ты хочаш сказаць, што больш часу на гэта было? Канешне. Праз тое, што, ну, не трэба марнаваць час, каб там дабрацца да працы, вярнуцца назад. Так гэта было б, напэўна, больш часу. Гэта сышло б. Ну, паўгады гэта, ну, ўсё роўна. Мне хочацца, напрыклад, гэта 3 гадзіны ў дзень, там 5 дзён на тыдзень. Гэтым трэба займацца. Вось што такое праца перакладчыка? Это часам 12 гадзінаў на дзень. Сур'ёзна? З болем сказала Маргарыта. Часам было, што і 10-12 мог адзін перакладаць. Так. Тады быў час, былі сілы. Вось, таму па-рознаму, канешне. Цяпер я б, ну, зразумела, 10 гадзін не. І што для цябе вось заканчэнне? Вось ты пераклаў усё, і што ты адчуваеш? Потым думаеш, ё-маё, а як цяпер гэта ўсё выдаць? Таму што пераклад там можа ляжаць і год, чакаць магчымасці, і трэба думаць, так, трэба звязвацца з Тацянай Тамілавай, гэта наша цудоўная верстальшчыца. Вось, трэба з ёй вырашаць, як гэта зверстаць усё. Трэба было б там вокладку зрабіць, так, з кім будзем дамаўляцца наконт вокладкі, хто заняты, хто не заняты. І зноў пачынаецца вось эта арганізацыйная праца. Блін, добра. А калі кніжку ты трымаеш ужо, калі ўсё зрабіў, ты тады хоць радуешся, ці як гэта? Абсалютна не. Таму што ты выматваешся настолькі, што ўжо глядзець на яе не хочацца, і думаеш, ну, ўсё. Я не ведаю, я неяк, напэўна... Я радуюся. Я за двоих радуюся. Напэўна так, таму што ў нас мы радуемся за кнігі аднаго болей, чым за свае. Ну, гэта таксама добры такі адказ. А яшчэ, вось таксама спытаю, ўжо да цябе з пытаннем пераходзіць, але яшчэ спытаю, я яшчэ чытаў гэты такі каментар крытыку,
што чаму ты назваў кніжку ордэн шэрай макрыцы, што гэта за, я не ведаю, амаш, я не ведаю, ці гэта пародыя на Арлова з ордэнам белай мышы. Наогул, як да такога ставіся? Я да гэтага ставлюся абыякава. Па вельмі простай прычыне. На пытанне, а чаму аўтар каментара назваў сваю кнігу «Зніч ваўкалака», хаця ёсць цудоўная кніга «След ваўкалака» Леаніда Дайнекі са школьнай праграмы, і ці з'яўляецца гэта, як там было, пародыяй ці там здзекам з чагосьці. Так. Мне вельмі красамоўна прамаўчалі ў адказ, праігнаравалі пытанне. Таму я так напісаў, таму што я так захацеў. Вось, я не бачу тут нічога такога, што магло б пакрыўдзіць шаноўнага аўтара ордэна белай мышы. Гэта у тым ліку, давайте так, гэтая назва і сама кніга — гэта такое жартаўлівае пераўсведамленне жанру самога. І калі паглядзець на пафасныя назвы, которых вельмі шмат, там ордэн, не ведаю, там вогненнага цмока, ордэн, там яшчэ штосьці, я выбраў максімальна такую жартаўлівую назву, которая у тым ліку, гэта не пародыя, гэта вось мой адказ жартаўлівы на вось гэта пафасныя насамрэч рэчы, таксама ў жанры фэнтэзі, которых шмат і толькі меней пафасу. У маім выпадку, вось і ўсё. А я тады вось прыйду да цябе якраз з пытаннем, наколькі табе складана рэдагаваць. Вось калі табе даюць рэдагаваць кніжку, ці вычытваць, я не ведаю, як правільна назваць нават, як гэта называецца ў вас. І тут жа пытанне ў тым, што ты ўжо чытаеш твор, але ты, хутчэй за ўсё, не ведаеш старажытна-ісландскую мову. Наколькі гэта складана гэтым займацца? Насамрэч, гэта не больш складана, чым рэдагаванне любой іншай кніжкі, таму што я маю справу найперш з тэкстам на беларускай мове. Мая зона адказнасці — гэта тэкст на беларускай мове. Мне трэба, каб ён быў, па-першае, перш за ўсё, зразумелы для беларускага чытача. Па-другое, каб у ім не было відавочных касячкоў, памылачак. Вось, адпаведна, калі раптам я спатыкаюся аб нешта, я іду да Евгена, кажу: Евгене, тут нейкая такая дзіўная сітуацыя, я не разумею, што тут напісана, патлумач, калі ласка, давай разам паглядзім, што там у арыгінале, што там вось кажуць нам старажытныя ісландцы. Евген звяртаецца да першакрыніцы, правярае, звярае, часам ён мне проста тлумачыць, часам аказваецца, што трэба зрабіць яшчэ адну зноску. Вось, часам аказваецца, што трэба нешта паправіць. Вось, таму такім чынам мы просто працуем як адна каманда. Вось, я выкарыстоўваю свае рэдкасныя скілы рэдактаркі, вось, Евген свае перакладчыцкія, і разам мы стараемся зрабіць максімальна хорошы тэкст, максімальна хорошую кніжку. А бывае такое, што ты хочаш гэта адрэдагаваць, а ты наадварот кажаш: вось тут па-любому трэба васьміныты гэтае слово. Вось такія спрэчкі бываюць, ці звычайна гэта ўсё ж... Як это сказаць? У нас натуральна бываюць дыскусіі, калі абмеркаванне чагосьці, вось нейкі пункт, который нейкі стейтмент, так, который я прыношу ў дыскусію, у Евгена нейк іншае меркаванне. Вось, мы абмяркоўваем, мы глядзім падрабязна на тое, што ў нас ёсць, раскладаем это ўсё па палічках, вось, і прыходзім да высновы, хто мае рацыю, без усякіх праблем. Это абсалютна нармальная сітуацыя, так яно у любой працы, напэўна, адбываецца, так тут. То бок не бывае такіх, там, не ведаю, просто там крыўд ці нечага такога на тое, што там, я пераклаў, гэта так не падабалася, вось тут хацеў гэтае славечка, там, гэтую літарку. Евгенчык часам кажа, што вось я пераклаў, я думаю, які малайчына, прыйшла Маргарыта і сказала: «Не, трэба правіць». Так часам бывае, гэта сапраўды так, вось, але Евген вельмі карэктна ставіцца да правак, як ён кажа, да канструктыўнай крытыкі, і сапраўды мы проста разам працуем над тым, каб зрабіць тэкст лепшым, таму ніякіх крыўдулек тут не можа быць. Добра. А тваю кніжку, твае кніжкі хто рэдагуе? Евгенчык. То бок вось так это. У нас так это працуе. У нас бартер. Обмен паслугамі, так мовіць. І тут таксама падобная сітуацыя. Вось, мне таксама часам падаецца: ай да Пушкін, ай да сукін сын. Але не.
Але не трэба, вельмі добра, калі побач ёсць чалавек, который можа сказаць табе, што ты нейкую лухту робіш, ці кажаш. Для мяне гэты чалавек Евген, ён заўжды вельмі слушныя рэчы раіць. Я заўжды давяраю ягонаму адчуванню мовы, ягонаму адчуванню стылю. Я па многіх рэчах з ім раюся. Вось, што тычыцца, напрыклад, там і развіцця сюжэтаў, і, напрыклад, і нейкіх падрабязнасцяў, вось, скажам, у рамане «Ваўкалакі», там дзеянне адбываецца на Браслаўшчыне, але ў 1816 годзе. І ўсё адно Евген такая крыніца для мяне ведаў па архітэктуры, па гісторыі краю. Закрывае мае такія blind spots. Прабелы такія. Так, і гэта насамрэч круто, таму што я ўсяго не ведаю, натуральна, і Евген мне вельмі моцна дапамагае ва многіх рэчах. Вось, ён малайчына. Блін, дык Евгену складанне, яму трэба чытаць там ўжо 2200 старонак, калі толькі пра дзве кніжкі казаць, а табе нашмат менш. Табе столькі чытаць трэба, каб рэдагаваць. Проста рэдагаванне гэта ж не проста прачытаць усё ж. Гэта сапраўды трэба вычытваць дакладна і думаць пра тое, што там што не так. Гэта, канешне, капец у вас працы. Затое весела. Зато не сумна ніколі. А у цябе хацеў спытаць адразу пра вершы. Я чытаў, што ты спачатку пісала толькі вершы, паэзія была, займалася паэзіяй. Збольшага так. А потым раз і там «Век людзей», там кніжка прозы. Такая, прычым, вялікая. Я вось таксама хацеў спытаць, а магчыма, паэзія гэта таксама як пачатковае нешта, і ты ад яе можаш потым стаць яшчэ літаратарам, напісаць прозу. Стадыя развіцця пакемонаў. Так, гэта вось другая стадыя. Насамрэч, я думаю, што гэта не зусім так. Я магу казаць толькі за сябе як аўтара. У мяне вось такі спосаб развіцця. Так, я вось да века у мяне яшчэ былі аповесці, трошкі меншыя па аб'ёме тэксты, пасля вось раман мой першы, але многія аўтары, я ведаю шмат аўтараў, которые пачыналі з вялікай просто такі формы, вось адразу пачалі пісаць, так пачалі раман пісаць, і вось напісалі, і пасля яшчэ адзін, і паралельна пісалі вершы. То бок, я думаю, што гэта вельмі індывідуальна для кожнага чалавека. Таму што творчасць, в прынцыпе, вельмі такі індывідуальны працэс. Мы не можам яго загнаць нейкія рамкі, мы не можам казаць, што вось так, што папові можна, то дзякові зась. Так. Вось, квот ліцэт Йові, нон ліцэт Бові. Ва ўсіх свае, зноў жа, слабыя месцы, моцныя месцы. Іншая справа знайсці вось гэты моцны навык. Мне здаецца, што проза ў мяне атрымліваецца лепей, чым вершы. Вось. Я асабіста, я так думаю. Вершы я ніколі не пішу спецыяльна, яны неяк так адбываюцца паміж справай неяк так. Вось, прозу мне хочацца пісаць, я люблю гэта рабіць, гэта маё. Я дапускаю, што хтосьці, наадварот, любіць вершы пісаць. Вось гэта вось ягонае, ён у гэтай дзелянцы працуе, гэта цудоўна. Таму казаць, што там проза, тым больш вялікая проза, яна неяк больш прыярытэтная, чым вершы, я думаю, што не варта так рабіць, таму што, як мы ўжо казалі з табой, іншы верш, іншы радок верша, ён вось варты 10 раманаў, можа быць. Ты працуеш ва універсітэце? Так. І ты звязаны збольшага з літаратурай. В універсітэце што ты выкладаеш? Выкладаю штогод штосьці рознае. Вось таму цяпер у мяне, напрыклад, літаратуры ўвогуле няма. У гэтым семестры, у гэтым навучальным годзе ўвогуле. Ага. Вось. Што ў цябе цяпер? У мяне ангельская мова, міфалогія і пару дысцыплінаў па перакладзе. А міфалогія беларуская ці міфалогія? Раманы германскіх народаў. Ага, так, ясна, трошкі складаней. А ў цябе, атрымліваецца, праца гэта айцішная. І таксама пытанне, то бок ты айцішніца, раніцай прачынаешся, працуеш, потым закрываеш ноутбук, адкрываеш ноутбук, і ты пісьменніца. Як гэта адбываецца? Ці ты паралельна з працай яшчэ пішаш вось тэксты? Паралельна з працай у IT немагчыма нічога рабіць. Можа быць, якосьці атрымліваецца, я не ведаю. Па-першае, я яшчэ і працую, мая спецыяльнасць наратыўны дызайн. То бок я і на працы раблю сюжэты, тэксты пішу, персонажаў стварае. Вось гэта ўсё. Гэта нейкі, гейм, гульні ствараць трэба, так? Так, гульні.
Вось, ну і у прынцыпе пасля працы там пасля 8-9 часам 10 гадзін ты так ты як бы закрываешь адзін ноутбук, открываешь другі ноутбук і пачынаеш там пісаць колькі цябе яшчэ стане. І гэта ты казала боль, што там 12 гадзін перакладае сядзіць, а сама? Сама, да. Ну, я вельмі перажываю за Еўгена, просто ён вельмі, асабліва калі працуе вось у адным праекце, ён вельмі такі зацяты, імпэтны, і вось часам можа нават забыць і паесці, там, паклапаціцца пра сябе, таму я за гэтым сачу, таму для мяне гэта важна. Я стараюся, я просто, ну, калі працуеш трошкі болей у адным месцы, так, я лічу, што у мяне ёсць нейкі ліміт колькасці тэксту, который я напишу за дзень. Умоўно, там 10 000 знакаў. Калі на працы ты напішаш болей, значит, ты меней напішаш свайго. Ну, адпаведна, ёсць нейкі такі баланс. Я тады таксама спытаю, атрымліваецца, вось, як адбываецца прыдумка кніжкі, асабліва калі казаць пра такую вялікую кніжку. Гэта спачатку робіцца нейкая, як кажуць, рыба, то бок шкілет. Я напішу, у мяне будзе там 7 герояў, з іх будзе 3 дзяўчынкі, 1 мядзведь, і там 2 хлопчыкі, і нехта там яшчэ. Ці як гэта адбываецца? Ці ты проста прачынаешся, хачу напісаць, напісала главу, прачынаеш наступны дзень, трэба неяк звязаць, звяжу нешта з гэтай главой. Як гэта адбываецца? Ну, мяне ў тым ліку і мая праца навучыла, што пісаць вось так, калі успыхнула адна ідэя, не прадумаўшы далей, гэта трошкі так легкадумна. Вось, таму што тэкст працуе па пэўных законах, которые вядомыя. Тэорыя літаратуры нам гэта даводзіць. Вось, адпаведна. Трэба вучыцца, так. Трэба, як мінімум, займацца самаадукацыяй. Ладно, так. Вось, адпаведна, ну, як бы, разумееш, у мяне, напрыклад, век людзей, як і роман Ваўкалакі, яны мне пачаліся з таго, што мне было вельмі кепска тэмпература 40 і за 40, і мне сніўся непрыемны сон. Век людзей мне прысніўся першая сцэна з бойка з пачварай кадуком. Ваўкалакі мне таксама прысніліся, мне прысніўся галоўны, ну, адзін з галоўных герояў Ваўкалакаў з усёй ягонай біяграфіяй і, так бы мовіць, усімі ягонымі праблемамі. Вось, і ўжо пасля, калі ты прачынаешся, і ты больш-менш здаровы, і у цябе ёсць нейкае першае ўражанне і нейкая, умоўна кажучы, ідэя, пра што можна было б напісаць, ты пачынаеш это неяк так распрацоўваць, торгаць туды, торгаць сюды. Так у веку людзей пасля з'явіліся галоўныя героі, спачатку Донай, старэйшы брат, ну, протаганіст, уласна, рамана, пасля ягоны брат-блізнюк Вельс. Гэта ўсё неяк так тайміваемі трошкі пакруцілася. Я прапісала прыблізна верхнеўзроўневы сюжэт, то бок, што прыблізна павінна адбывацца, куды гэта ўсё павінна рухацца. Вось, і пасля патрошку яно пачало развівацца, прапісвацца. Часта у мяне, амаль заўжды у мяне быў план на главу, то бок, што павінна адбыцца ў гэтай главе, пра што там трэба не забыць, там хтосьці чхнуў главу таму, значит, тут трэба, каб ён высмаркаўся умоўна. Так. Вось, каб усе стрэльбы стрэльнулі, так бы мовіць. Вось, ну, карцей, гэта праца у тым ліку і з неабходнасцю планаваць на перспектыву нейкую, таму што, ну, умоўна, літаратура, любы твор літаратурны, гэта твой спосаб нешта сказаць, гэта твоё выказванне. Ну, і пажадана, калі ты думаеш, што кажаш, у большасці выпадкаў гэта добра. Вось, адпаведна, някепска прадумаць загадзя, што ты пішаш, асабліва, калі ты пішаш вялікі тэкст. Вось, мяне вельмі шмат нататак, і я люблю рабіць такія нататачкі ад рукі, вось, заносіць сабе нейкія штукі ў нататнічак. Дарэчы, нататнік, так, тут магла быць інтэграцыйная рэклама. Вось, таму гэта і прадумванне, гэта і, скажам, першасны нейкі стымул да таго, каб нешта стварыць, нейкае натхненне, можа быць, што там плавала, варылася падсвядомым. Гэта і планаванне, такая камбінацыя розных гэтых частак чалавечай асобы. Вось, ад аднаго імпульса самога па сабе нічога не будзе, і нават калі ты будзеш вельмі прыгожа ўсё планаваць і распісваць, але пры гэтым у цябе не будзе вось такого штуршка, нейкай успышкі натхнення, напэўна, таксама нічога не адбудзецца. Вось. Ты казала,
что у тебе ёсць план, што трэба напісаць там за дзень там 10 000 знакаў прыкладна, так. Гэта сапраўды так і ёсць? Ці... У выпадку з векам людзей так і было. Ну, як бы я сядала пісаць главу, я вычытвала папярэднія 10 000 штодня, вось, і пісала яшчэ 10 000. Но на веку людзей я так себе моцна падзагнала. Это было цяжка. Вось, я болей так не змагу ніколі ў жыцці. Это быў цікавы досвед. Хвала доведзення. Напэўна, так. Вось. Але на той момант я яшчэ не працавала ў айсісцы благословёнай. Вось ва ўкалакаў я пісала ўжо працуючы ў айсісцы акурат, таму яны, напэўна, і болей часу занялі. Я вось цяпер думаю. Напэўна, болей часу я іх пісала ў параўнанні з векам. Хаця, ну, тут і тэкст большы, тут складана трошки параўноўваць. Але пішучы ва ўкалакаў былі моманты, калі я дакарала сабе, маўляў, Маргарыта, ты не дапрацоўваеш, у век ты пісала хутчэй, больш эфектыўна. Я сама сабе, это вось продакт-менеджер. Я прыходжу і пытаюся, які статус па задачках. І вот это вот усё. Вось, таму такія справы. А яшчэ хацеў адразу спытаць, ты казала таксама, што ты выкладала міфалогію. Я была, я спецыялізавалася на працы з фалькларыстыкай, таму што я у лабараторыі беларускага фальклору працавала. Вось мне такое простае пытанне. А вось у чым адрозніваецца? Вы толькі што сказалі пра дарк фэнтэзі, што гэта Конан Варвар, я зусім афігеў тут, думаю, што гэта фэнтэзі. А сапраўды, ці ёсць нейкія там кратка, каротка сказаць, ці ёсць адрозненне якраз такі фальклор, а не казкі і фэнтэзі. Ну, таму што фэнтэзі і казка для мяне наогул быццам бы адно і тое ж. Толькі там у фэнтэзі можа там не ведаю, больш дарослыя людзі там займаюцца нейкімі іншымі справамі, можа быць дадаткам. Ну тут з нагі ўрываецца ў наш дыялог дзіцячае фэнтэзі, такое хоп. Вось, таму што ёсць і такі жанр. Зразумела. Вось, ну, ты, напэўна, кажаш пра літаратурную казку і фэнтэзі, да, у чым можа быць адрозненне? Таму што ёсць казка, напрыклад, народная. Так, і народная. Гэта фальклор. Ну, добра, фальклор, казка літаратурная і фэнтэзі. У чым розніца? Там паўсюль ёсць смокі. Сапраўды так. Сапраўды так, калі падумаць. Можа быць, яны толькі трошкі розныя. Вось, таму што беларускія цмокі, яны, ну, лясныя цмокі свісцяць. Да. Прынамсі тыя, которые ў Белавежскай пушчы жывуць, калі верыць некаторым запісам. Вось, дык вось, так, на чым я спынілася. Глядзі, частка фальклору — гэта казкі. Чарадзейныя казкі, у прыватнасці, там, дзе ёсць цмокі. Так. Чарадзейныя казкі сталі натхненнем для аўтараў, которые пішуць літаратуру. Фальклор тым адрозніваецца ад літаратуры, што ў фальклорных тэкстаў няма аўтара як такога. Вось. У літаратуры аўтар ёсць. Всё цудоўна, ёсць каго вінаваціць, ну, дзякуй Богу. Вось. Калі ў нас ёсць літаратурныя творы, яны могуць адносіцца да розных узроставых груп. Літаратурная казка звычайна пішацца для дзетак маладзейшых. А фэнтэзі звычайна для дзетак, которые трошки старэйшыя. Это дзіцячае фэнтэзі, калі. А фэнтэзі, которое фэнтэзі, яно як быццам бы яшчэ для больш старэйшых, таму што у нас там ёсць сцэны гвалту, там, напрыклад, такімі мечамі махаюць, косці забіваюць. Вось, сам канцэпт смерці, напэўна, дзецям лепей яго не прэзентаваць вось так вось. Так. Яскрава. Вось, адпаведна, у літаратуры ёсць ранжыраванне па ўзроставых катэгорыях чытачоў. Гэта добра, потому што, ну, да пэўнага ўзросту не варта пра нягоды нашага свету ведаць. Вось. Паміж літаратурнай казкай і дзіцячым фэнтэзі мяжа досыць хісткая. І ува многім вельмі часта тут ужо на, так сказаць, на сумленні аўтара, як ён гэта назаве. Ён можа назваць это фэнтэзі дзіцячае, а можа назваць літаратурная казка. І, скажам, раней да таго, як вось, скажам, больше распаўсюд панятак гэта набыў, часцей называлі гэта літаратурная казка. Ці сапраўды гэта казка, трэба прыйсці спецыялісту літаратуразнаўцу і сказаць: ага, вы тут неправільна вызначаеце, я зараз все вызначу правільна. Вось. Але генетычна, скажам так, усе гэтыя жанры, яны такія кузэны і кузіны. Яны вельмі падобныя, сапраўды там ёсць смокі нейкія агульныя. Зразумела. Вось. А фальклор — гэта іх агульная бабуля.
умоўна. З чаго гэта пайшло? Ну, неяк так. Мяне, напэўна, пабілі б мае прафесары бэдэгушныя па галаве, калі б я сказала, што фальклор генетычна звязаны з літаратурай. Мне сказалі, не, гэта не так, нельга казаць, але я кажу, і што яны мне зробяць, таму што это запіс на Ютубе. Просто так, напэўна, болей зразумела будзе. Ну, так, я пра гэта якраз не чытаў, то бок я не рыхтаваўся, таму што я хацеў спытаць у цябе. Таму што, ну, у маім разуменні гэта проста ўсё аднолькавае, і я не разумеў, чаму некаторыя кніжкі называюць фэнтэзі, а некаторыя гэта, ну, типа казкі. І так, вось сапраўды, хаця, ну, трошкі стала больш зразумела. Я рада, калі так. А што важней, атрымліваецца, прапісаць саму сюжэтную лінію ці прапісаць дакладны псіхалагічны партрэт кожнага героя? Вось што для цябе важна, і ці сапраўды гэта важна, каб усё было ў кніжцы і нармальны сюжэт, і нармальныя там усе людзі, каб усе былі зразумелыя, за якімі можна сачыць, каб потым прыходзілі да цябе і казалі, я так люблю гэтага героя. Ведаеш, пытанне такое неадназначнае, таму што, я так хочу сказаць, ёсць пісьменнікі, которые болей любяць, напрыклад, прапісваць персанажа, вось ім гэта падабаецца. І ў іх пачынаецца, напрыклад, работа з тэкстам з того, што яны там прадумваюць персанажаў, абсмоктваюць усю эту тэму. А ёсць тыя, хто любіць болей сюжэт, нейкую структуру дзеяння, экшн і вось гэта ўсё. Это як бы дзве розныя катэгорыі. Насамрэч, я апошнім часам асабліва схіляюся да думкі, што немагчыма прапісаць хораша сюжэт, калі ты не да канца разумееш, які ў цябе персанажы. Можа быць, это будзе не зусім там дакладны, супер вычарпальны партрэт, але ну, у цябе павінны быць нейкія характарыстыкі, которые будуць працаваць на карысць твайму сюжэту. То бок, калі ў цябе, напрыклад, герой гэта добры паладзін, ваяр святла, так? Ну, наўрад ці ты будзеш пісаць пра яго сюжэт, дзе ён крыўдзіць лемінгаў. Ну, малаверагодна такое. Тады трэба нейкімі там, нейкі дадумваць патлумачэнні, чаму ён так робіць, і гэта будзе неяк ужо як быццам бы іншы персанаж з іншым там бэкграундам. Вось. Таму і тое ў роўнай ступені важна. Я сама, напэўна, персанажа-цэнтрычны аўтар, просто таму, што ў мяне пачынаецца звычайна вось тэкст ці мастацкі свет з персанажа. Я вось вот грэшная люблю гэта рабіць, правда, у мяне ёсць нават, скажам, у сетынгу, вось, у котором напісана «Век людзей», там, дзе ёсць аповесці яшчэ, у мяне ёсць персанаж, который з'яўляецца абсалютна ва ўсіх амаль, напэўна, без двух. Ну, карцей, вось, у большасці тэкстаў гэтага сетынгу ён з'яўляецца, нават калі гэта кароткая такая згадачка, ён там абавязкова будзе. Вось, таму я люблю персанажаў, гэта правда. Але сюжэт таксама важны, і ну, гэта і тое, і другое павінна ўраўнаважваць сябе, таму што літаратурны твор, напэўна, найперш пра баланс. У тым ліку і пра баланс вось тут, і пра баланс вось тут. Пра два балансы. А наколькі наогул беларускага фальклора у веку людзей? Наколькі вось можна там сустрэць, пабачыць гэта ўсё? Ці там ёсць і скандынаўскія там одзіны? Ёсць, безумоўна. Ну, одзіна скандынаўска там няма, вот прям. Ён жа ўсё-такі бог пад капюшонам, так, яго не так проста пазнаць. Вось, ёсць невялічкі, мы ўжо казалі гэтае слово, амаш на вобраз Одзіна, і гэты амаш, ён якраз карэніцца ў маім студэнцкім яшчэ артыкуле на параўнанні казча бессмяротнага з чарадзейных казак і Одзіна. Ён адтуль аж сыходзіць. Беларускі фальклор тут таксама ёсць, але ён перапрацаваны, як і скандынаўская міфалогія. Гэта міфалогія, которая вось тут, яна аўтарская. То бок, яна звязаная непасрэдна з міфалогіямі, якія далі ёй штуршок, вось гэтымі глыбамі, калі можна так сказаць. Вось. Але гэта менавіта аўтарскія нейкія думкі, аўтарскія ўтварэнні. Пры гэтым я дазваляю сабе, напрыклад, ужываць сярод пачваранак таго ж кадука. Невядомага, я люблю гэтую пачварку проста. Тут жа ёсць і кікімары, напрыклад, агульнаславянскія такія. Вось, яшчэ там пара чалавек
цікавых, начніцы, напрыклад, якія-небудзь. Вось, таму ўсё гэта можна сустрэць, адсылкі можна зразумець, але яны не відавочны, не проста ў лоб. Гэта, хутчэй, такія сапіенці-сад, так, разумна зразумее. А ці з'яўляліся нейкія героі па просьбе Еўгена, напрыклад? Ён прасіў, ну, ты ж пішаш кніжку там на 1 000 000 сторонак, ну, давай зрабі там Александра якога-небудзь там, ці зрабі якую-небудзь Макрыцу. Насамрэч, галоўны герой рамана «Ваўкалакі», ён ва многім спісаны з Еўгена. Таму, калі хваляць галоўнага героя «Ваўкалаку», я такая, ха-ха-ха, значыць, хораша ўсё напісана. Вось. У нас былі абмеркаванні наконт некаторых персанажаў «Ваўкалакаў». Вось, ну, таму што гэта браслаўскія людзі, браслаўская шляхта. Так. Вось, я кансультавалася з Еўгенам, там у нас ёсць адзін такі персанаж з браслаўскім прозвішчам абсалютна. Некалькі нават. Нават некалькі, так, даруй. Вось, таму, ну, гэта такі забаўны працэс. Мы вельмі любім, калі над нечым працуем, абмяркоўваць гэта, калі ідзём, напрыклад, прагуляцца, ці калі там, не ведаю, гарбатку п'ём. Мы гэта ўсё абмяркоўваем досыць актыўна, неяк так перакідваемся ідэямі. Які мне часам ідэі таксама падкідвае, таму, як бы, вось, гэта вельмі нязмушана, вельмі лёгенька. Так, я зразумеў. А ты таксама кажаш, што, ну, пішаш там главы, якія там чапляюцца адну за адну, а колькі разоў, напрыклад, у веку людзей ты перапісвала канцоўку? Ці ты адразу ведала, чым усё скончыцца, ці калі пісала і думала, не, тады скончыцца так, ці тады скончыцца так? Я, правда, прыблізна ведала, чым закончыцца. Ну, я ведала, як бы, канечную кропку А, ведала кропку А, кропку Б, некалькі там прамежкавых, вось, але канцоўка ў веку мне давалася няпроста, яна была вельмі энергазатратнай такой, таму што, ну, гэта вось той момант, калі трэба даць нейкі максімальны выхад усяму таму, што вось усім тым эмоцыям, которые атрымаў чытач на працягу кнігі. І гэта было проста складана. Я гэта ўсё абдумвала, абмазгоўвала, вось неяк сядала, пісала, выпраўляла. Я не магу сказаць, колькі разоў гэта было, але нейкі час, нейкі перыяд прайшоў вось гэтых спробаў, і ўрэшце рэшт яна адбылася і такім адзіным нейкім больш-менш кавалкам, калі можна так сказаць. А колькі па часе? За колькі ты напісала такую, ну, грандыёзную кнігу? 1,5 гады. Так, дзесьці вось. 1,5 гады жыцця. Я казала чытачам яшчэ на сустрэчы ў музеі Багдановіча, што як бы падаецца 900 там, з лішкам сторонак это шмат, але калі падумаць, што это 1,5 гады жыцця, як быццам бы і не вельмі многа, так? То бок ты думаеш, што гэта не вельмі многа, так? Ну, глядзіш, з чым параўноўваць. Калі лічыць, што вось тут кавалачак жыцця ляжыць, то есть цябе, то як быццам бы вельмі кампактны і такі не вельмі вялікі сам па сабе. Калі па часе, то, да, ну, то, канешне, досыць істотна. Так, я, напэўна, на той момант, на момант завяршэння веку, гэта быў самы такі аб'ёмны мой тэкст, безумоўна. Это як бы без усякіх. А ты распавядзі, як ты радавалася, калі паставіла апошнюю кропку? А я не радавалася, я была вельмі стомлена. Ты казала, ты радуешся за двоіх. Я радуюся за двоих, калі Еўген завяршае, калі Еўгену даюць прэмію. Давайте Еўгену болей прэмію. Інтэграцыйная рэклама. Так, мы не супраць. Вось. Таму, ну, як бы, разумееш, калі заканчваецца нейкая вялікая работа, ты хутчэй адчуваеш не радасць, а палёгку, што вось я закончу, я падумаю, як Скарлет, я падумаю пра гэта заўтра. Вось, я настолькі стаміўся, што я болей нічога не магу. Вось, і нейкі час ёсць спустошанасць, таму што ў цябе вельмі вялікі, ну, як бы, у тваім раскладзе 1,5 гады вось нешта было, цяпер яго няма. І ты проста не ведаеш, куды себе падзець, куды дзеваць рукі, што з імі рабіць. І таму на наступны дзень ты пачынаеш новую кніжку? Не, ты на наступны дзень дакладна не можаш пачаць новую кніжку, таму што проста вось ты выціснуты як лімончык, звычайна.
табе трэба хадзіць, табе трэба есці смачна, набірацца нейкіх новых ідэяў, някепска паспаць часам гэта бывае добра, калі атрымліваецца. Вось я гэта хутчэй кажу да таго, што пасля вялікай працы любой трэба проста даць сабе адпачыць, не гнаць сябе далей. Это дакладна. Яшчэ таксама на пачатку, яшчэ перад падкастам вы казалі, што гэта вельмі паспяховая кніжка. Ну, распавядзі. Калі гледзячы чым мерыць поспех. Ну, калі вы сказалі, што вы нешым памералі. Ну, глядзі, першы наклад, который выдала тэхналогія, ён разышоўся. Вось, ён быў невялікі, але ну, для такой кніжэнцы, я думаю, што гэта поспех. Вось, плюс другое выданне, которое атрымалася дзякуючы таму, што папуры вось падхапіла кніжачку ад тэхналогіі, яно трымалася, можа цяпер трымаецца ў хітах продажаў на Озбай. Вось я ведаю, што Евген у Полацку хадзіў нешта забіраць на пункт выдачы Озбай акурат. Вось забіраў век, таму што мы дазамаўлялі яшчэ сабе адзін век праз Озбай. Што? Да, мы дазамаўлялі. Сабе? Не дачыталі? Не хапіла, проста няма асобнікаў, каб паставіць на палічку. Вось. І прадавачка пытала ў яго, а што гэта за кніжка, таму што я вельмі часта замаўляюць тут у Полацку. Вось. І ёй самой стала цікава, таму напэўна яшчэ плюс адзін асобнік. Паставлю фотку, проста атрымліваецца гэтае другое выданне, ён яшчэ размаляваны старонкі. Гэта першае выданне. Так, але другое. А у другого, у яго тут вось размаляваныя староначкі. Там папуры знайшло адмыслова мастака, который вось прадумаў спецыяльны арнамент, который неяк так вось суадносіцца з артам на вокладцы, который, дарэчы, зрабіла Ірына Андрэева, якая ілюстравала кніжку з баладамі. Гэта ейная работа, вельмі класная. Вось, і вось папуры яны прыдумалі яшчэ такі асобнічак, вось, который глядзіцца па-новаму. І вось яны вельмі цікавы. Але вось той, который нешматлікі, якія засталіся ад першага выдання, яны такі ўжо рарытэтныя. Яны без каляровага зрэзу, канешне, але тым не менш таксама прыгожыя. Ну, яны гэтага менш цікава не могуць стаць. Ну і прыгожая, таму што Ірына Андрэева, яна умее так намаляваць вокладку, каб кніжка кідалася, таму што мне пісалі таксама чытачы, казалі, што вось пабачыла кніжку ў краме і проста закахалася, вось не магла без яе сысці. Вось усё. Я лічу, што гэта поспех, калі кніжку хочацца ўзяць у рукі, ну, нават калі кніжка 100 разоў цікавая і вокладка не вельмі ўдалая, меней верагоднасці, што чытач дае наблізіцца і пагартае трошачкі, каб даведацца, што ўнутры. Таму дзякуй Ірыне, яна зрабіла школьную працу як ілюстратарка, гэта проста максімальна класна. Я пачытаў, што ў цябе ёсць кніжка, называецца «Там, дзе сэрца». Я пачытаў, што пра яе, я, дарэчы, яе не знайшоў нават онлайн просто пагартаць, чамусьці яе няма. Яна ёсць, там можна знайсці ў нейкай бібліятэцы, можна замовіць асобнік пачытаць, вось нешта такое там было. Ну, я не памятаю сайт, я думаю, зразумелі. Але я і пачытаў нейкую рэцэнзію, што напісалі, што там няма русізмаў, ёсць новатворы, ты там выкарыстоўваеш, і распавядзі пра гэта, гэта вельмі цікава. Я таксама трошкі ачмурэў ад такога, што так можна было... Добра, што не шалеў. Ага. Ну, гэта, як тебе сказаць... Я адразу удакладнейшае пытанне. Гэта была таксама такая задумка, што можна зрабіць усё, там, не ведаю, глыбока беларуску, па-глыбока беларуску, ці як гэта ўсё адбывалася? Ну, адбывалася ўсё натуральна. Я звычайна стараюся не ўжываць русізмы ў мове, тым больш у мове літаратурных твораў. Вось, ты не мог знайсці гэтую кніжку, таму што яна самвыдатаўская, выдавала за свае грошы. Зразумеў. Мы яе пакідалі на некаторых
онлайн-крамках. Вось мы часам прадаём на імпрэзах, але просто тыраж ён закончыўся. Не, ну зразумела, калі сам выдат. Цяпер, да, это было досыць даўно, насамрэч, яшчэ я нават не памятаю, якім годзе. Вось. Задумка была якая? Я ўжо расказвала, што я люблю хоку, яны ж хайку. Вось, і мне вельмі падабаецца, калі да маленькага вершыка дадаецца нейкі такі празаічны урывачак, дзе расказваецца альбо гісторыя, якая сугучная з тэматыкай гэтага верша, альбо як бы перадгісторыя стварэння. Вось, я подумала, а калі я зраблю падобнае, але па-беларуску. Мяне ўжо былі напісаныя вершы, яны за нейкі час накапіліся ў мяне. Вось, я дадала да кожнага верша як бы такія уставачкі празаічныя. І для мяне, у прынцыпе, вельмі важная тэматыка дому, прыналежнасці, радзімы. Яна, напэўна, ва ўсіх маіх кніжках гучыць. Там, дзе сэрца, гэта кніжка, дзе квінтэсэнцыя гэтай тэматыкі. Гэта кніжка «Дом», шматкватэрны дом. І акурат у прадмове там расказваецца пра дамы розныя, которые у мяне былі за ўсё жыццё. Вось. І кожны верш гэта як быццам бы адна кватэра. Ну, не там, дзе я жыла, а просто вось адна кватэра са сваім настроем, са сваёй тэматыкай, са сваёй маленькай перадгісторыяй і празаічным дадатачкам да яе. Вось. Уласна, вось такая была задумка. Я яе ажыццявіла, нават сама зрабіла вокладку. Да гэтай самай кніжкі мне нават намалявалі такія паштовачкі, дарэчы, вам прынесла. Я вам сёння падаруюсь такія паштовачкі. Гэта якраз да гэтай кніжкі. Так. Мне мастачка моя знаёмая, з которой мы разам працавалі ў часопісе «Бярозка». Ну, я супрацоўнічала, яна там працавала. Вось. Яна зрабіла такія ілюстрацыі, і там вот такая вось падобная ілюстрацыя, напэўна, мой партрэт в гэтай самай кніжыцы. Яна маленькая, насамрэч. Вось такая, напэўна, па фармаце. Вось. А паштовачка таксама яна там пра кватэры, ну і гэта, напэўна, таксама мой партрэт. Я вам хацела это сёння падарыць. Я вам сёння падару, напэўна, пасля запісу. Супер. Вось, каб у кожнага была... Чаму Евген пытаўся, колькі вас тут чалавек? Вось, каб кожнаму была свая паштовачка. Вось. Крыцей гэта кніжка пра дом, пра утульнасць. Вось. Прыемна, што хтосьці сказаў добрыя словы пра яе. Я вельмі радая, калі кніжкі заходзяць. Вось. Натуральна, не ўсім мае кніжкі заходзяць. Я бачыла водгук, правда, не на век людзей, а на кніжка моя аповесцяў. Кагосьці вельмі бяснуе мой стыль літаратурны. Вось. Зноў жа, я не перастану пісаць так. Але цікава было пачытаць, што хтосьці настолькі прычмурэў ад майго стылю, што вот просто яму жыць не можна было. Ну так, не, дык гэта ж мне падаецца добра, калі ёсць і бог, які любіць, і бог, які не любіць, але пра гэта кажа, гэта значыць, што таксама ён цікавіцца. Канешне. Я вельмі наадварот удзячная. Я не так шмат, насамрэч, водгукаў на сваю творчасць атрымліваю. Вось. Таму я радуюся, як дзіцёнак, кожнаму. Вось. Ну, прыемней, канешне, калі цябе хваляць, ну, але калі ганяць, ну што ж тут зробіш? Ну, добра. Я просто гляджу значак, паштоўкі, кніжкі, пераклады. Ты пра гэту арганізацыйную працу казаў? У вас будзе хутка онлайн-крама сваіх кніжак і перакладаў? Ці што? Таму што, ну, насамрэч вы ўжо можаце такое рабіць. Ну, калі што, каманда у нас сабраная ёсць ужо. Каманда веку, як вы жартуе перыядычна. Каманда веку. Ну, яе можна так назваць. Таму, у прынцыпе, падрыхтаваць кнігу можам без праблем. Ну, слухайце, гэта, конечно, класна. Дык я не кажу ж, не толькі кніжку, вы ўжо прадумваеце нават пра гэта мерч. Стоп. У вас напісана было, я не чытаў, мерч? Ці... Гэта я так называю, гэта лічы мой наватвор. А я падумаў, што мы ўсё неправільна кажам. Я таксама хацеў пра гэта трошкі спытаць. Гэта я за свой merchandise. My beautiful Oxford English. Окей. Тады мерч. То бок вы ўсё гэта прыдумляеце. Ты нешта хацела дадаць? Да, я хацела па-дурацку пажартаваць, што тут павінна быць рэкламная інтэграцыя пра нашы паслугі для літаратараў. Арганізацыйная праца. Арганізацыйная праца. А я яшчэ ў цябе хацеў спытаць, а табе падабаецца рэдагаваць? Калі ты вось, ну, сама пішаш кніжкі, як ты ставішся вось да рэдагавання нечых кніжак? Ці гэта ўсё ж так, ну, для цябе сумнавата? Чаму? Гэта абсолютно нормально.
Як наратыўная дызайнерка гэта раблю для калег. Я раблю гэта для мужа, я рабіла гэта, калі працавала рэдактарка аддзела прозы ў часопісе «Маладосць». Я цяпер гэта раблю, мне ўсё падабаецца, як бы гэта, насамрэч класна. Ты адначасна яшчэ з іншымі аўтарамі знаёміся, з іншымі стылямі. Гэта круто. Ты любіш беларускія фэнтэзі? Вось беларускамоўных ты пісаў, і ведаю, там 7 камянёў, там Шэйн пісаў фэнтэзі беларускае, можа нешта яшчэ. Наогул, як ты ставішся да іншых беларускіх фэнтэзі? Чытаеш, любіш, ці ты лічыш, што яны недастатковыя ўзроўню не твайго, а агулам там Толкіна? Толкін цудоўны дзядзечка быў, але ён брытанскі пісьменнік. Я люблю беларускае фэнтэзі. Я лічу, што беларускае фэнтэзі павінна быць болей. Я вельмі станоўча стаўлюся да розных творчых ініцыятыў беларускіх, любых, у фэнтэзі, у хорарах, у дэтэктывах, прасці Господі, у любоўных раманах. Нават калі мне самой жанр не падабаецца, калі гэта будзе напісана па-беларуску і напісана хораша, пажадана, калі ласка. Вось. Хаця б окей. Вось, тады, цудоўна. Увогуле, ёсць часам такая непрыемная рыса, калі мы пачынаем ганіць, я маю на ўвазе беларусы, пачынаем ганіць штосьці сваё, што яшчэ толькі пачынае, першыя крокі пачынае рабіць, а мы кажам, тут не ўзроўню Петраркі, не трэба нам такое. Петрарка таксама пачынаў не з самага высокага ўзроўня. Чаму я дачапілася да Петраркі? Я не ведаю. Там, напэўна, была нейкая творчая задума. Окей. Вось, я да таго, што чым болей мы падтрымліваем розныя свае ініцыятывы, у тым ліку фэнтэзі, у тым ліку гульні. Дарэчы, мне трэба падпісацца, дадаць вось гэтую гульню пра туру старажытны ў свой ліст чакання на Стіме. Нагадай мне, ласка. Павінны ўжо на гэтым наступным тыдні выпусціць. Чорт возьми, я опять не успела. Окей. Я куплю на Стиме іхнюю гульню. Просто падтрымаць. Вось, крацей, чым болей мы падтрымліваем сваіх, тым болей верагоднасці, чыста статыстычна, што будзе з'яўляцца болей беларускага і болей якаснага. Пагадзіцеся, гэта банальная статыстыка. Таму я вельмі станоўча ставлюся да беларускага фэнтэзі. Ребята, малайцы, вось тут сардэчка, вось пішыце і што у розных жанрах, у розных накірунках фэнтэзі, чым болей, тым лепей. Вось вы перакладаеце, пішыце, вось сядзіце там дома. А як часта вы чытаеце што-небудзь для душы цяпер? Ці наогул для гэтага ўжо няма часу? То бок вы займаецеся там на працы, там выкладаць ангельскую мову, там ці міфалогію рамана германскую, тут вось айцішка, потым трэба пісаць 10 000 знакаў. У вас ёсць нейкая настольная кніжка, якую кожны з вас чытае? Ці няма такога? Насамрэч, як я ўжо казаў, я пакуль прыпыніў справу з перакладамі, і я цяпер кайфую праз тое, што я чытаю. Вось я пэўную колькасць гадоў чытаў вельмі мала, на вялікі жаль, і ўсё тое, што я чытаў, гэта было звязана так ці іначай з адным і тым жа. Ці там гэта крытычныя матэрыялы, ці там нейкія артыкулы па тэме і гэта далей. Таму цяпер я проста чытаю увесь той стос, который ад падлогі да столі, который мне стаіць, я проста... У прамым сэнсе, так? Абсалютна. І проста ціхаю па чарзе гэтыя кнігі. Таму з задавальненнем перачытаў таксама «Шляхціца завальню», літаральна на мінулым тыдні, напэўна, скончыў. Пачытаў зборнік публіцыстыкі Караткевіча, якой раней не чытаў, паглядзеў, як ён у гэтым жанры крута. Пачытаў яшчэ таксама Караткевічаўскую вельмі ранне. У снегах драмае вясна, ці не першы ягоны твор, там такі пра камсамольцаў і не толькі. Першая аповесць. Першая аповесць, забаўна. «Тайна трэцяй планеты» з задавальненнем пачытаў, гэта дзіцячае, пасля прагляда шыкоўнага мультфільма. Таму цяпер чытаю шмат. В прынцыпе, я штодня па некалькі гадзін чытаю. Значыць, ты не чытаеш? Цябе пакуль часу няма? Я трошкі пачытаю, чаму. А што?
Што ў цябе? Ну вось з таго апошняга, што я чытала, мне проста цікава было паглядзець, мы пачалі глядзець серыял «Рыцар сямі каралеўстваў». Вось, і мне... Ага, зразумеў. Так, і мне было цікава проста паглядзець, як яно там у кнізе. Паглядзела, яно шыкоўна ў кнізе. Ну, як бы, у мяне ёсць дробныя рэдактарскія дакалупкі да перакладу. Яно цэлым хорошае, але, ну, як бы, беларускамоўнага яшчэ няма. Калі выйдзе, я пастараюся да яго не дакалупацца. Вось. Рускамоўны ёсць, мяне там ёсць трошкі дакалупак, у цэлым ён, як бы, хорошы. Вось, гэта вельмі класная гісторыя. Это, ну, як бы і серіал мне падабаецца. Вось, гісторыя сама вельмі класная, яна такая трошкі нават не мартінаўская, такая амаль казачная. Это мне было вельмі цікава, я просто праглынула кніжачку, было круто. Ну і зноў падкінулі пытанне, ты казаў таксама, што там дакалупвайся, калі чытаеш там, да, і да самога сябе, і там, а ты таксама сказала, што ёсць дакалупкі. А ці складана абстрагавацца ад вось гэтага рэдактарства і чытаць проста кніжку і не бачыць нічога? Такога ўжо немагчыма? Магчыма. Трэба на сабе рабіць трошкі высілак. Вось. Каб не ўваходзіць у гэты вось рэжым вычытання. Я часам з некаторымі кніжкамі я не магу гэта зрабіць. Я тады адкладаю. Потому что, ну, мяне не атрымліваецца. Я разумею, што я не змагу ацаніць гэта як чытач. Я кажу, окей, добра, калі-нибудь пасля. Можа быць, там на пенсіі. Можа быць, у мяне будзе часу. І магчымасці гэта ўсё пачытаць, ацаніць, вось менавіта як чытач. Пакуль я вось не магу выключыць рэдактара ўнутры сябе, значыць, ну, лепей што-небудзь іншае выбраць. А ты? Адключыцца можаш? Не. На вялікі жаль, асабліва што тычыцца перакладной літаратуры. Вось, я не ведаю, ці кепска гэта насамрэч, таму што я чытаю, я гляджу, што ага, вось тут вось класна перакладзена, я вось разумею, што там было ў арыгінале. Часам гляджу, думаю, а я вось рабіў бы зусім іначай. Вось. Але можна паглядзець якраз такі плюсы, мінусы, хібы некаторыя, і каб не паўтараць у сваіх перакладах. Альбо, напрыклад, ну, там нейкая класная слоўка, ці там выраз трапіўся, ну чаму яго не ўзяць? А агулам як вы ўжываеце? Я менавіта пра тое, што, напрыклад, калі табе трэба рэдагаваць ці перакладаць, гэта павінна быць цішыня, ціба вось ты павінна там на дыбачках, я правильно кажу, ці не хадзіць, ці наадварот, там вы не перашкаджаеце адзін аднаму, то бок нармальна, калі ты там пішаш, там друкуеш там па клавіатуры, там а ты там не музыку слухаеш, ці вось наколькі складана разам пісьменніку там і пісьменніку перакладчыку? Глядзі, калі ўвогуле ўзнікае такое пытанне пра ўжыванне, то, мне здаецца, не варта такім людзям увогуле і жаніцца і жыць разам. Просто гэта ж праца, атрымліваецца, то бок гэта ваша праца, якую вы робіце дома, і хутчэй за ўсё, калі вы разам, таму што ну, гэта пасля нейкай асноўнай працы. Вось наколькі гэта складана ўсё роўна? Нічога складанага няма. Ёсць такая класная рэч, як навушнікі. То бок, калі хтосьці там хоча паслухаць музыку, там пагуляць у нешта ці там штосьці, ёсць навушнікі, ніхто нікому не замінае. Всё. Тым больш мы заўжды там падтрымліваем адно аднаго ў працы. Это не тое, што нехта там на дыбачках мусіць быць, хавацца дзе-небудзь у вітальні там і не заходзіць. Наадварот, Маргарыта там калі пісала ваўкалакаў, асабліва там на выходных, прямо гадзінамі, я ішоў, рабіў ёй гарбатку, смачняшак, ціхенька прыносіў, паеш, калі ласка, вось, а то забудзешся. Вось, гэта нармальна. Бок, ну, калі ўзнікае пытанне, то тут пытанне да стасункаў увогуле. Вось, такога не павінна увогуле быць, ужывацца. Это такое вельмі жорсткае слово, мне здаецца. Я просто, знаешь, я просто, напэўна, патлумачу, мы з Евгенам, у прынцыпе, пачалі разам жыць, калі пачаўся локдаун. Ага, так, вось, так. То бок, тады увогуле ўсе так закупорыліся, а мы толькі пачалі стасункі, і вось мы разам вось у такой абмежаванай прасторы, і мне здаецца, нас можна адпраўляць у космос, потому што аказалася, мы вельмі хороша ўжываемся, як бы неяк так размяркоўваемся адносна адно аднаго, і насамрэч это вельмі камфортнае існаванне, там што, ну, я ведаю, што вось я там калі, дарэчы, ты вельмі правільна паказаў, я вось менавіта так прывізна так і друкую.
Весьте так, асабліва, калі выходзіш у такі раш пісьменніцкі атрымліваецца. Вось, я часам люблю там перапыніцца, сказаць Яўгенчыкам не адказвае што-небудзь. Ну, аналагічна, калі ён працуе, я там люблю часам да яго падысці проста, там што калі ж доўга вельмі працуе, яму трэба засяродзіцца гэта веда, але я люблю проста падысці, абняць яго трошачкі, там пажамкаць і пайсці там далей па сваіх справах. Проста каб, таму што я сумую без гэтага. Вось, таму пэўна неяк так. Вось, адным словам, напэўна, нормально мы ўжываемся. Так, просто так, я зразумеў, што слова жорсткае атрымалася. Но я менавіта проста пра гэта пісьменніцтва, наколькі гэта, ну, няма нейкіх перашкодаў, там, пакуль адзін працуе, там, другі, там, у іншым кабінеце павінен сядзець там. Не, гэта дакладна не. Ніякіх кабінетаў, па-першае, у нас няма. Вось, я заўжды марыла, каб у Яўгена быў, ведаеш, свой кабінет, там такі паліцы з кнігамі высокі. Ну, але пакуль вось гэтага няма, і лямпы, і стала з зялёным сукном. Вось, як-небудзь так, вось, перабіваемся. І так нармальна, як цяпер. А якія ў вас бываюць спрэчкі? Ось мастацкія ці літаратурныя, не звязаныя з вашымі кнігамі ці вашымі перакладамі. Гэта можа быць, вы спрачаецеся там пра нейкага мастака ці пра нейкую там новую кніжку, такое бывае ці не? Таксама гэта наўрад ці можна спрэчкамі назваць. Мы, як ужо сёння казалі не раз, мы любім абмяркоўваць. Бок мы схадзілі на выставу і мы расказалі, каму што спадабалася, каму што не спадабалася, чаму. Мы паглядзелі фільм. Таксама мы просто дзелімся меркаваннямі і каб вось спрачацца, што я там буду біць у грудзі, крычаць не, вось так, гэта толькі гэта поўнае лайно, а не гэта прыгажосць. Наадварот, і розныя меркаванні гэта хораша таксама. Гэта не азначае, што мы там абсалютна думаем аднолькава. Мы слухаем абсалютна розную музыку. Вось, і наадварот, я вось часам слухаю там індзюшацінку розную, якую слухае Маргарыта, і разумею, ну і не кепска, вось мне заходзіць. Вось, я магу штосьці там з трошкі цяжэйшага музла прапанаваць Маргарыце, і там таксама нармальна. Але галоўнае не навязваць сваё меркаванне, і галоўнае разумець, што часам меркаванні не супадаюць, і ладна, і добра, і цудоўна, усе пры сваім. У нас яшчэ, напэўна, густы ва многім сыходзяцца. Там, дзе яны не сыходзяцца, няма ніякай праблемы, ніхто не ламае дзідаў праз гэта. Ну, it's okay. Чыста пытанне ўзнікла зараз у галаве, а хто вы па знаках задыяка? Ты вадалей? Напэўна, хто я? Так, ты водолей. Я просто не разбіраюся. Так, тому що ти народилася прикладна, як і я. Ага. А ти у студзені? Да. Так, і я у студзені. Я 19. А я 30-го, так. Ага. А там яшчэ нехта. Там ёсць розныя ж там дзе 12, там дзе 13, і там яны па-рознаму. Ну ладно, а ты ведаеш, хто ты? Дакладна не ведаю, я альбо блізнюкі, альбо рак, напэўна, я не ведаю, нехта там. Я ў гэтую лухту не веру, шчыра кажучы, для мяне это, ну там мне просто стало хоць дзекабраз, хоць там малпа, якая як гэта можна не верыць? Вы у фальклор верыце, там усё гэта адбываецца сапраўды? Фальклорных знакаў задыяка няма. Ну не, безумоўна. Я як бы калі камусьці дапамагае верыць у астралогію, цудоўна, ўсё, што працуе, хай яно працуе. Просто, ну, як бы я сама не магу з дакладнасцю сказаць у свой знак задыяка, потому што я баюся гэтым проста не цікаўлюся, таму. Не, ну калі вы нават не ўзгадалі, хто там пастак, гэта, конечно, прикольно. Ну вось так неяк. Яшчэ адна рэч агульная. Яшчэ адна супольная штука. А так, я зразумеў. А вы там казалі таксама на пачатку, што там рэдагуеце там кніжкі адзін аднаго, там вычытваеце ўсё такое, а у вас не ёсць нешта ў планах агульнае? Там не ведаю, калі кожны піша пачатак сказа, там другі дапісвае там ці па галаве. Ну агулам ёсць нешта ў планах хаця б стварыць нейкую адну кніжку. Вы ўжо казалі, што пра шэрыя пра макрыцы
пра шэрую, што пачыналася быццам бы як разам. Вось, а ці ёсць такое, што типа я пачну, а ты скончы, я не буду ведаць, па што там пішаш, а потым толькі прачытаю, нешта такое збіраліся рабіць. Каб так вось прям і не ведаць. Не, ну агулам там напішам разам век шэрых макрыц. Ой, класна, трэба ўзяць для назвы. Я абанірую гэту назву для маёй аўтабіяграфіі. Здаецца вычарпальна. Назва шыкоўна. Мы неяк думалі наконт таго, каб зрабіць такі зборнічак невялікі нарысаў успамінаў, улічваючы тое, што Маргарыта вельмі гарадскі чалавек, а я ўсё ж такі, напэўна, больш такі вясковы, таму што я вельмі шмат часу правёў у вёсцы. Вось, нібыта ў Новаполацку нарадзіўся, але... А што за вёска, хаця б назаві? Вёска, дзве вёскі. Вось я часткова быў на Расоншчыне, вёска Дудчына, і часткова на Браслаўшчыне цудоўная вёска Мілашкі. Мілашкі? У нас нават ёсць фотка пад гэтым знакам. Ёсць, канешне, мы там. Вось, таму я правёў там не адзін год жыцця у вёсках. І нейкія ўспаміны мае вось такія вясковыя, вось з дзяцінства штосьці Маргарыта пра гарадское жыццё, каб вось паказаць, можа быць, усю розніцу, і ці шмат там агульнага, ці не шмат. Ну, гэта будзе ўжо не умоўна не фэнтэзі, а такі non-village fiction. Ён самы. Насамрэч, у нас ёсць задумка, у мяне ёсць проста дзіцячая аповесць, казка літаратурная, «Муры, Том і дырыжаблік». Гэта пра сям'ю коцікаў у віктарыянскай Англіі. Такі, як это называецца, жанр? Не кіберпанк, а... Стімпанк, можа, трошкі. Дзякую, проста з галавы вылезла. Все адразу зразумелі, чым розніца паміж кіберпанкам і стімпанкам? Стімпанк — гэта умоўна свет, который працуе на моцы пары. Вось, это, ну, напэўна, бачу, можа быць, вобразы косплеераў, якіх-небудзь там вось такія вось гоглы, акуляры такія, там такія вось механічныя рукі. Так. Вось это стімпанк. Калі свеціцца неонам, то гэта кіберпанк. Ну, яшчэ вось польская студыя выпусціла гульню кіберпанк. Нейкая лічба яшчэ. 2077? Ён самы, да. Я бачу, я пачынаю забываць фрагменты. Вось. Карацей, гэта такая казачка ў стімпанкавым свеце у віктарыянскай Англіі пра сям'ю коцікаў. Вось. І мы думалі, што, можа быць, разам напішам працяг гэтай казачкі, там, дзе коцікі выпраўляюцца ў падарожжа на дырыжаблі. Вось. Праект такі доўгатэрміновы, можа быць, у нас нейкі момант атрымаецца? Можа. Мы будзем глядзець. Вось. Пытанне да цябе таксама адразу. Век людзей ёсць. Ты зараз пішаш ваўкалакі? Я ўжо закончыла пісаць ваўкалакі. Яны друкуюцца зараз у часопісе, літаратурным часопісе «Маладосць». Так. Тут магла быць рэкламная інтэграцыя. Не, мы ўставім «Маладосць», канешне, і спасылку. Гэта жарт, але калі вы ўставіце спасылку на «Маладосць», то будзе круто. Вось. Так, зараз друкуецца ў часопісе «Маладосць». Напэўна, да паловы надрукаваўся ён вялікі. Евгенчык ужо казаў колькі. Так. Да канца года. А далей што? Далей гэта будзе кніжка? Ну, пажадана, каб гэта была кніжка. Вось, паглядзім. Я пакуль мне цяжкавата думаць пра тое, што будзе далей. Не, ну дык ты ўжо напісала, ўжо ўсё. Да, можаш не думаць. Евген сказаў, што ён арганізуе ўсё. Канешне. Ну, проста часам чым болей ты плануеш штосьці, тым меней шансаў, што яно адбудзецца так, як ты запланаваў. Ага, так. Вось, таму я, напэўна, не хачу нічога планаваць у ідэале. Так, канешне, хораша, каб гэта была кніжка. Мне бачыцца, напэўна, двухтомнік. Вось, ну, паглядзім, што за гэта будзе. Вось, Евген нават прапановаў дызайн. Ён мне вельмі падабаецца у плане ідэі і ўвогуле ягонага пасылу дызайнерскага. Вось таму Евген у нас яшчэ і дызайнер. Так, гучна кажучы. Ну, тым не менш. Вось. Таму паглядзім. Напэўна, будзе кніжка, я спадзяюся.
Ну я ўсё роўно спытаю, тады атрымліваецца з Адамом Глобусам, калі размаўлялі, ён казаў, што квітнеў гэты бізнес кніжны ў 90-х і што там можна было сапраўды зарабіць нават аўтарам даволі добрыя грошы, там машыну набыць і жыць. Ці можна зарабляць на перакладах на беларускай літаратуры? Што вы можете сказаць? Ну то бок тут не трэба нейкія лічбы, але агулам ну жыць з гэтага можна, калі нават ёсць паспяховы век людзей. Ці можна па-іншаму спытаць, колькі трэба прадаць кніжак, там не ведаю, каб наклады былі, якія наклады, каб можна было сказаць, што аўтар Беларусі можа зарабіць. Ну так вось з веку людзей, напрыклад, я не атрымліваю нічога з ягоных продажаў. Таму мне заўжды вельмі цікава, калі да мяне прыходзіць і кажуць: Маргарыта, чаму так шмат каштуе ў нейкай краме кніжка? Я кажу: а чаму да мяне пытанне? Як бы апошні чалавек, у которага гэта варта пытаць. Проста кніжкі самі па сабе вельмі дарагія. Вось, але кароткі адказ на твоё пытанне будзе не, больш працяглы адказ будзе не. Ці можна сказаць пакуль не? Ці на працягу там бліжэйшых 10-20 гадоў вы думаеце не? Ты сядзіш у трэце, ты ж бачыла, колькі там гэтых беларускамоўных і все там нешта хочуць і ўсё. Бачыла беларускамоўных там правда шмат, я за гэта вельмі трэц полюбіла. Вось там сустрэла вельмі шмат класных людзей, ты ў тым ліку. Вось. Праблема, напэўна, у тым, што каб вось эта мадэль працавала, нам трэба трошкі развіваць, напэўна, культывізаваць кніжны бізнес у Беларусі. То бок, каб былі літаратурныя агенцыі беларускія, которые спецыялізуюцца на беларускіх аўтарах, которые нешта там спрабуюць з імі зрабіць. Ёсць нюансікі яшчэ ў тым, што беларускамоўны рынак, ён параўнальна невялікі. Жаваны. Вось, і з улікам таго, што вельмі шмат кніжнай прадукцыі рускамоўнай прыходзіць, і яе вельмі ахвотна купляюць, асабліва маладыя людзі. Ну і яна такая, як сказаць, больш крычыць, там такая прыгожая, кіткая, правда, яна кіткая. Там ёсць серыі, там адмыслова працуе вельмі шмат людзей над тым, каб гэта прадавалася. Ну, натуральна, гэта хочацца купляць. І, скажам, напэўна, няпроста прадаваць у Беларусі беларускамоўныя кнігі, як не дзіўна гэта прагучыць. Вось, таму я не магу адказаць на твоё пытанне, што будзе праз 20 гадоў, я не ведаю, што будзе заўтра па-харошаму. Добра, тады можа перакладаць скандынаўскую літаратуру, калі вы кажаце, што на славянскія мовы складана, менш на беларускай ёсць, можа быць, трэба перакласці, не ведаю, на сербскую мову, на сербскі язык. Так, і такім чынам, нейкія іншыя рынкі, ці ўсё ж беларуская мова гэта важна? Наколькі вам важна беларуская мова? Вельмі. Адна з немногіх рэчаў, якая для мяне дасюль важная ў гэтым свеце, это беларуская мова, Беларусь і беларуская культура. І я часта думала пра тое, што можа быць, калі б уявіць, што я нарадзілася ў якой-нибудь іншай краіне, той же цудоўнай Сербіі, дзе няма пытання, чаму беларуская кніжка напісаная па-сербску, чаму сербская кніжка напісаная па-сербску ў Сербіі. Вось, там такога пытання няма чамусьці, хаця іх краіна таксама не самая вялікая. Вось, і я там напісала б век людзей, век людзі. Вось, моя сербская не такая хорошая, як хацелася б. Вось, ці было б там мне лепей? Я не магу адказаць на гэта пытанне. Але сёння, вось тут і цяпер, я ў Беларусі, я беларуска, я хочу пісаць па-беларуску. Я хочу пісаць для беларусаў, гэта моя першая інтэнцыя. Мне, уласна, пляваць, што там адбываецца з рынкам у нашага ўсходняга суседа, і колькі прадаюцца каляровыя вось гэтыя фантікі, фэнтэзі разнастайнага там, і як яны прадаюцца тут. Я хочу пісаць па-беларуску для беларусаў. Калі беларусам гэта таксама важна, яны прыйдуць і пачытаюць. Яны чытаюць нібыта. Вось, калі ім не важна, што ж, яны не пачытаюць, але я сваю справу зрабіла, я ўжо напісала.
А вось я спытаю трошкі па-іншаму, а наколькі табе важна вось дыялекты твайго рэгіёна, вось гэты рэгіяналізм, магчыма, нейкім чынам таксама будзеш развіваць і напішаш кніжку на дыялекце нейкім сваім? Ну, на дыялекце прям напісаць наўрад ці, таму што ён не настолькі адрозны, як там у Нарвегіі, дзе там ёсць дзве мовы, там нюножк, букмоль, і там вось адзін дыялект, яны прям не зусім разумелы, там адзін паміж адным. Вось. Але выкарыстоўваю, безумоўна, гэта словы ў той же самай у ордэне Шэрай Макрыцы, там стае дыялектызмаў, я іх там актыўна выкарыстоўваю. Я выкарыстоўваю тапаніміку мясцовую. Вось, у тым ліку тыя рэчы, которые вось я ведаю, которые мне расказаў там мой дзядуся, напрыклад, і ўжо больш маладое пакаленне не ведаюць гэта. А я ведаю, як там кожная паляна называецца. Вось. І ўсе гэтыя назвы яны перакачавалі таксама ў кнігу, і гэтым самым я захоўваю еднасць. Ну, то бок ты сапраўды захаваў, і яно ўжо нікуды не пойдзе, так? То бы немагчыма забыць цяпер будзе за кніжкі, гэта круто. Так. Пра тапаніміку, дарэчы, проста цікавы факт, проста прыгадаў такі. Ёсць у нас там на Брастаўшчыне лясное возера, называецца Гульбіна. Вось, оно маленькае, зусім да яго цяпер не дабрацца ўвогуле, але гэта як у Стывена Кінга ёсць некаторыя там гарады ці рэчы ці у Лавкрафта, которые аб'ядноўваюць ягоны сусвет. Гэтае возера ў 4 творах сустракаецца, у 3 Маргарыцінах і ў Макрыцы таксама. Так. Гэта просто такая, не ведаю, непатрэбны факт. Непатрэбны, гэта ж класны факт. Такога трэба як мага больш было ў кніжках. Не, гэта вельмі класна. Дзякуй вялікі, што пагадзіліся паразмаўляць. Дзякуй вялікі, было вельмі цікава. І кніжкі абавязкова пачытаю. Я не ведаю, карацей, я зараз напрыканцы 25-го года якраз слухаў падкасты пра скандынаўскую міфалогію. І мне падаецца, што цяпер я магу хаця б пачытаць, каб яшчэ трошкі больш, магчыма, іх зразумець. Таксама пачытаю абавязкова. Вельмі класна, што пагадзіліся паразмаўляць удвох, так, таму што я спачатку думаў хаця б каго-небудзь выцягнуць, напісаў, і дзякую вам яшчэ раз вялікі. Дзякую усім, хто нас глядзіць, дзякую усім, хто падпісаны на нас на Патрыёне. І так, вось, калі што, можна будзе набыць гэтыя майкі, а таксама на кніжкі, спасылкі, дзе іх можна набыць, мы пакінем у апісанні да гэтага роліка, і спасылкі таксама на вас будуць. Дзякуй за размову. Дзякуй вялікі. Дзякуй.